Як у гэтай сітуацыі не апускаць рукі? У нас вайна, Што рабіць? будзе трыбунал. Магчыма, я драматызую. Я прайшла праз гэтыя катаванні. Шыза і ПКТ. Вытрывала. Вы сталі зоркай. Кіно можна зняць. Шчыра скажу, я б не смог. Дзе кіно былі ўвесь час? Мы прайгралі. Мы выстаялі, мы не зламаліся, мы вось ёсць. Гэта канал «Жыццё малінамі», па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы працуем з Вільні, куды не так даўно з Беларусі эвакуявалася колішняя палізнявольная Паліна Шарэнда-Панасюк. Гэта чалавек, пра якую з-за кратаў даносіліся, страшэнныя навіны. І сёння ёсць нагода ўсцешыцца, што яна знаходзіцца ў бяспецы. Таксама ёсць нагода ўсцешыцца, што у нас атрымалася даволі фактурная размова, праўда, пра даволі жудасныя рэчы. Слава Ўкраіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець. Я прашу прабачэння, вельмі агульнае пытанне. Як вы сябе адчуваеце? Адносна фізічна добра, адносна псіхічна плане, канешне, так яшчэ цяжкавата, проста прызвычаецца, бо 4 гады вось гэтага проста калі прымусіў сябе абмежаваць сябе ва ўсім. Усе ранейшыя там нейкія звычкі, гэта ўсё проста заціснута, адрынута, перакрэслена. Ось зараз ты разумееш, што гэта ўсё можна зноў рабіць, але ёсць нейкі такі псіхалагічны бар'ер. І разумееш, што на гэта трэба час. Ось, але гэта будзе. Вы сабе нешта не дазваляеце, ці што? Што за бар'ер, што вы маеце на ўвазе? Што гэта проста вам можна, вы не можаце прыняць? Так, гэта проста разумею, ведаеце, калі ваш чалавек доўга галадаў, і калі яму пасля гэтай доўгай галадоўкі накрыць стол, і ён пачне гэта ўсё есць, яму проста стане блага. Вось нешта накшталт такога. Паступова, можна гэта, радасць. Можна тое, пайсці ў краму, выбраць самой сабе вопратку, там, взяць яблык і пайсці з ім кудысьці. Вось гэта вось такія дробязі, з якіх ужо паступова такая тэрапія псіхі атрыбываецца. Дазвольце мне даволі інтымнае пытанне. Наколькі я разумею, вось вы гэты гэпт, што вы прыехалі ў Вільню, і мы з вамі сустракаемся, вы паспелі пабываць у лекараў, у дактароў. Што яны кажуць пра ваш стан здароўя? У цэлым стан здароўя такі адносна вельмі сур'ёзнай шкоды не нанесена. Я яшчэ не ўсіх лекараў прайшла, яшчэ будуць спецыялісты і гэтак далей. Але звонкі, я прайшла праз гэтыя катаванні з такімі вытрывала. Ці плануеце вы працаваць з псіхолагам ці нейкім там псіхатэрапеўтам? У гэтым дачыненні як вы сябе адчуваеце? Так, з часам так, пакуль не, але праз пэўны час, я думаю, што так, трэба звярнуцца. Бо зараз такое пачуванне, што псіхолог мне не патрэбны. Але разумею, што з часам, бо што рабіць з тымі ўспамінамі? Яны нікуды не дзеліся, яны прысутнічаюць, яны будуць дзесьці там накрываць. І разумееш, што гэта, можа, гэта псіхолог, можа, гэта будзе святар нейкі прагаварыць вось праз тое, пра што я прайшла. Сярод таго, што вы успелі распавесці за гэты час, прыблізна ўсё вельмі цяжка. Больш за ўсё меня ўразіла гісторыя пра 2023 год, калі вы бачылі сонца, неба, там вы бачылі 8 дзён. Што гэта фізічна? Вы можете патлумачыць? Што адбываецца з арганізмам? Весь гэты 23 год мяне прытрымалі у невялікім памяшканні. Гэта называлася ПКТ, СІЗА, гэта камера. Памяшканне камернага тыпу. Памяшканне, так, гэта расшыфроўваецца як памяшканне камернага тыпу. У вас вельмі часта парай ідуць словы «шыза» і «ПКТ». Я разумею, што людзі, якія глядзяць гэты канал, і дзякую вялікі, што вы працягваеце яго глядзець, чулі іх шмат, але якая прынцыповая розніца? «Шыза» – гэта горш, наколькі я разумею. Складанне. Глядзіце, як гэта адбываецца? Гэта адбываецца так. Чалавеку, напрыклад, даецца, фабрыкуецца нейкае парушэнне па графіку, бо да палізняволеных там распрацаваны пэўны графік, па якім робіцца нават парушэнне. Вось. І ёсць задача трымаць палізняволеных ізалявана. Для гэтага распрацавана такая сістэма, трымаць ізаляванага ў гэтых памяшканнях. Даецца максімальна, па іхняму заканадаўству, можна даваць паўгода ПКТ. Але ёсць задача... Это сумарна, агульна, так? Паўгода ПКТ. Але у чалавека там скачваецца тэрмін, напрыклад, праз год. Але і гэты ПКТ трэба расцягнуць на год. Што яны робяць? Чалавек проста перамяшаецца паміж ПКТ і ШЗА. Гэта камеры побач, напрыклад, з адных дзвер у іншыя. То есть фабрыкуецца парушэнне, чалавек змяшаецца з ПКТ ў ШЗА. У ШЗА яшчэ раз фабрыкуецца парушэнне, і 2, і 3. Чалавек там сядзіць месяц, напрыклад, у гэтым ШЗА безвылазна. Пасля зноў вяртаецца ў гэтае ПКТ. З ПКТ ён зноў у ШЗА. І вось такім чынам чалавека можна прытрымаць фактычна бясконца, фабрыкуючы
То есть полгода ПКТ за кошт ШИЗа, яно расцягваецца, у мяне расцягнулася на 10 месяцаў. ШИЗа вы апісвалі як 5 крокаў, так? Там розныя ШИЗа. Калі на Антошкіна гэта была вельмі маленькая камера, і так вольна прайсці можна. Яна ў шырыню была 3 крокі, а ў даўжыню яна была 5 маіх крокаў. І ПКТ падобна, там трошкі больш. Трошкі больш, але все роўна малое. І нават яно было разлічанае на 4 чалавекі. То есть это памер можна параўнаць, напрыклад, там сумяшальны вузел, ванная, прыбіральня ў такой звычайнай стандартнай кватэры савецкай. Ось, і ў такіх умовах чалавек сядзіць месяцамі. Ось, то на Зарэччы гэта былі вялікія памяшканні па параўнанні з Гомелем, бо там было цэлых 9 крокаў можна хадзіць. Там можна было проста хадзіць. І гэта таксама была раскоша, што ты можаш хадзіць. Праўда, у пэўны момант таксама такая наставала псіхалагічная такая сцена, што ты ўжо ходзіш, табе ўжо настолькі надакучылі гэтыя сцены, ты ўжо там все, ты ўжо нават не адчуваеш, што ты ходзіш. І пэўны момант ты просто пачынаеш сядзець, глядзець у акно. Там таксама гэта было вялікі плюс, якога ўжо няма, які ўжо зліквідаваны. Там былі вялікія вокны, праз якія можна было проста бачыць кавалак неба і дрэвы. І весь гэты вось негатыў, вся тая кашмар, жудасць, просто гледзячы на гэтыя дрэвы, на гэты кавалачак неба, яна просто нівелавалася. Ось, чаго не было на Антошкіна, напрыклад. Я думаў вельмі пра гэта, і мне падаецца, што сутнасць у тым, што цябе пакідаюць сам-насам з сабой. І гэта не для ўсіх проста. Як вам было сам-насам з сабой? Как вы, не ведаю, які тайм-кіллер вы для сябе прыдумалі, каб гэта трываць нейкім чынам? Ну, моя, можа быць, асаблівасць такая, што сам-насам з сабой я не вам адчувала. Ёсць пра што паразмаўляць, так? Так, не то, што паразмаўляць, але мне не складае праблема быць сам-насам. Я сам-насам была даволі таксама выміраецца. Гэта, калі ўсё там сумаваць, то гэта таксама, можа, там год-паўтары я была проста сам-насам, калі сумарна ўсё. І гэта было ў многім прасцей, таму што да нас з адных з тых псіхічных катаванняў заключалася ў тым, што да палітзнявольненых падсяляюць проста неадэкватных людзей. Бо гэта наркаманы, у якіх там з галавой уже праблемы, яны спалілі мозг гэтымі наркотыкамі, альбо гэта на фоне алкаголя, альбо проста чалавек ад нараджэння мае нейкія такія псіхічныя праблемы. І з такімі людзьмі насамрэч гэта дадатковае псіхалагічнае, фізічнае катаванне, калі цябе трымаюць вот з такімі людзьмі. Бо кожнага з іх там нейкая вось гэтая праблема, на ў чымсьці выяўляецца. Хтосьці кожныя 15 хвілін бегае мыць рукі. Хтосьці кожныя паўгадзіны там цалкам мыецца. Альбо не мыецца ўвогуле. Была такая жанчына, ужо сталага веку, яе проста быў і інсульт, і на фоне алкаголя она там, ну, чалавек проста ўжо быў як это овощ, скажем так. Яна блыталася які дзень, што яна, дзе яна не мылася ўвогуле. То есть там гэта быў цэлы квест, а не мыўшыся, ну, прабачце, там быў пах. І на ёй все высыхала, яна гэтага паха не адчувала. Яна просто ўжо ў сілу гэтых праблемаў з псіхікай, яна ўжо просто не памятала. Не памятала, што яна рабіла 5 хвілін таму. Вось ёй здавалася, што ў ёй все добра, ніякіх праблемаў ёй няма. І просто мы вымушаны былі просто распранаць яе, прымушаць мыцца, і гэта можна, і гэта ўсё з такімі, там былі яшчэ іншыя жанчыны, і гэта ўсё было з такімі, вось ведаеце, ну, кіно можна зняць. З якімі гэта матамі, з якімі гэта там, ну, распрананне, гэта прымушанне мыцца, а мыцца там няма мажлівасці, там гарачая вада падаецца толькі на працягу 20 хвілін у дзень. Ось, а трэба праца, а трэба яшчэ штосьці. Ну, гэта можна напісаць цэлую кнігу, зняць цэлае кіно. Гэта такі трэш, хорар. Вы кажаце, што ў іх был загад вас знішчыць. Але ж, я правильно разумею, што калі нехта памірае у калоніі, гэта вялікі вэрхал. Да гэтага как бы дапускаць нельга. То бок, я правильно разумею, што іх задачай было на пэўнай мяжы жыццяздольнасці вас трываць. Наколькі я правы? Тут зноў жа можна быць, што гэта былі розныя варыянты, што ў пэўны момант, калі мы прыехалі, калі нас толькі прывезлі на Антошкіна, мы
у тым коле, які мы палізняволеных мы размаўлялі, мы разглядалі розныя варыянты. Што нас могуць вывезці, просто будзе такая ситуация, что нас просто вывезут у леса, здесь постреляют у потылицу, как в 30-е годы. Вы допускали такую думку? Мы допускали такую думку, что нас могут просто вывезти у лес. Допускали думку, что вот это Россия, что нас просто могут вывезти куда-то в Россию. Как в Лабытнанге мы уже жартовали. Поедем мы все в Лабытнанге. Вот. Ну, так, у агульным, так бы мовить, ситуация статус-кво, это просто человека знішчыць морально і давесці до такого фізічнага стану, каб ён уже просто ад гэтай палітыкі, так бы мовіць, адбіваўся всеми чатырма. То бок все, ніколі больш я гэтай палітыкай не буду займацца. Праучылі, все. Вы за гэты час, што вы распавядаеце пра тое, што адбывалася з вами, вы не згадывалі гэты кейс, але мне вельмі цікава. Муж ваш распавёў, што нехта, ну то бок на вас ціснулі не толькі знутры, але і звонкі. Нехта ўзяў і даслаў вам 30 кілаграмаў бітых яблыкаў. Што гэта за перформанс? Ну гэта не перформанс, гэта это калі пачалі, так бы мовіць, душыць салідарнасць. Бо вельмі моцнае ўздзеянне на вось гэтых катаў, на всю гэтую сістэму аказвала тое, што палізняволеным ішла салідарнасць. Бо нас тут выставляюць злачынствамі, экстрэмістамі, якія там пайшлі супраць народа, а тут атрымліваецца, што народ падтрымлівае нас. І у іх вось гэты когнітыўны дысананс, так бы мовіць, і яны проста сталі душыць гэтую салідарнасць. І проста, каб пазбавіць мяне мажлівасці атрымліваць нейкія перадачы, акрамя таго, што яны душылі людзей, якія гэта дасылалі. Засталіся толькі сваякі, якія могуць гэта перадаваць. Ну, каб не падставіць нікога пад удар. Яны просто забівалі вам ліміт? Так, яны просто забівалі ліміт. Там ліміт 30 кілограм на месяц. Вось, і у першы ж дзень месяца новага раз, і все 30 кілограм прыходзяць. Вось, калі мяне прывезлі толькі вось травень, 21 траўня, калі я мусіла выйсці, мяне ж з 18 на 19 мяне вывезлі ось за Гомеля. Яшчэ ніхто не ведае, што я. Яшчэ нават бацькі мае не ведаюць, што я не выйшла. І у той жа дзень, як мяне прывезлі, ці на наступны дзень, мяне звадзілі там на прагулку, так званую, сабачы дворик, прагуляцца. І я вяртаюся, і стаяць 3 мехі вялізных. 30 кілограм напісана там ад нейкага чалавека. Я так зразумела, што хутчэй за ўсё яны проста выкарысталі імя рэальнага чалавека. Каб яшчэ яго паставіць, так? Не то, што каб я, а просто каб... Прайшло. Ну, просто каб прайшло так. Тут ад імя рэальнага чалавека яны проста аформілі вось гэты перадачу. Таму што ў гэтых мехах не ведаю, дзе ўзялі, але гэта было такая брудная кармавая морква, там в гліне вся, 30 кілограм. То бок яны просто пазбавілі мяне мажлівасці атрымліваць перадачы. Ну, але людзі дасылалі там у пасылках. Все перадачы, фактычна все перадачы я атрымлівала ў пасылках. Што вы з тым падарункам зрабілі? Я его просто выкинула. Яшчэ хацеў вас запытаць, 270, калі я не памыляюся, дзён? Так, 207. Каля 270, бо ў пэўны момант я ўжо там згубілася ў гэтых днях. Калі я вось скажу пра гэту лічбу, што вы адчуваеце ўнутры? Няўжо гэта было, няўжо гэта я прайшла, няўжо я гэта вытрымала, бо гэта 270 дзён. Ну, гэта самой просто не верыцца, наколькі гэта неверагодна. Я чытала Саржаніцына, які вось у яго тэма ёсць, у ягоным архіпелагу Галагу тэма шыза ёсць. Ось, і там як страшэнны прыклад прыводзіцца, што некага чалавека ў шыза там на працягу 12 год пратрымалі 147 дзён. Ну, там было, безумоўна, што это была буржосткая шыза там, ва ўмовах таго клімату. 147 дзён за 12 год. І 270 дзён за 4 гады. А што ж тады такое сталінізм у параўнанні з лукашызмам? То бок, ці можна сказаць, што лукашызм, вось гэты генацыд, нават пераўзыходзіць па жорсткасці і свірепасці вось гэты сталінскі генацыд. Вы пісалі родным, і я так разумею, што таксама была вельмі дазаваная гэтая перапіска наконт таго, што ёсць магчымасць, ну то бок вы не дэкларавалі суіцыд какой-то, вы казалі, што ёсць магчымасць, што магчыма мы з вами больш не пабачымся. Як вы, праз што вы прыйшлі да гэтай думкі?
Гэта просто прыходзіш да думкі, што, па-першае, гэта, калі юрыдычнай мовай казаць, што гэта давядзенне да самазабойства, тое, што яны твораць з палізняволенымі. Чалавек просто перастае хацець жыць. Бо разуменне, што вось жыць толькі для таго, каб нон-стоп знаходзіцца вось у гэтай смярдзючай, цёмнай, вільготнай, халоднай камеры, станавіцца ва ў гэтых умовах інвалідам, няма сэнсу. А ці былі у вас думкі пра самагубства? Канешне, былі. Сорі, што мы ідзём ў гэтую тэму даволі такую чулівую. Што гэта былі за думкі? То бок вы стаіце канкрэтна і бачыце, не ведаю, лязо, ці вы там думаеце, як зрабіць вяроўку, там, як гэта было? Гэта было проста пралік розных варыянтаў. У якім месцы, як, разумеючы, што ўвесь час пад камерай, было толькі разуменне таго, што гэта зрабіць, трэба зрабіць гэта так, каб не застацца калекам. Просто зрабіць гэта адразу і хутка. Самы складаны момант вашых заключэння, калі рэтраспектыўна ўсё гэта абагульняць? Самы складаны, самы трагічны момант, канешне, гэта быў травень 24-го году, калі была такі спадзёў быў, што пайшоўшы на іх умовы, падпісаўшы гэтыя паперы, памілоўку, даўшы гэтак званае інтэрв'ю, то бок прамовіўшы тое, што яны хацелі, фактычна дыскрэдытаваўшы сабе ў вачах, скажем так, дэмакратычнай супольнасці Беларусі. Быў спадзёў. Не было 100% упэўненасці, але быў спадзёў, што штосьці спрацуе і выпусцяць. І вось ідуць, набліжаецца гэты дзень 21 траўня, і ты весь такі вось трымціш, разумееш, што апошнія там 5 дзён яны будуць крытычнымі. Альбо ты выходзіш, альбо ты не выходзіш. І вось пачынаюцца гэтыя 5 дзён, дзень, другі, і на трэці просто зноў, калі выводзяць з прагулкі, там, Шаренда, зайдзіце в кабінет. Ты заходзіш в кабінет, і ты бачыш тую самую жанчыну Мартынюк, Наталля, гэта следчая, якая двойчы у 23-м і 24-м годзе, ну, так бы мовіць, выконвала ў адносінах да мяне ролю следчага. І яна суебала паперку, там, ознакомьтесь, проти вас возбуждено, там, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І ты адразу разумееш, што ўсё. Ты не выйдзеш, гэта не спрацавала. І што далей зноў все паўторыцца, зноў гэтыя шыза, зноў гэтыя безумныя гэтыя этапы, зноў все здзекі, все катаванні. І ты не ўбачыш сваіх дзяцей, не ўбачыш сваіх сыноў, якіх думала, што вось уже, можа, ўжо праз 3 дні я іх убачу. І разумееш, што ты зноў іх невядома, а можа, ўжо і ніколі не ўбачыш. Гэта быў самы такі... Мне тады проста адбыўся псіхічны зрыў. Вельмі просты тэйк. Эміграцыя, тым больш вымушаная, безумоўна, тонна стрэса. Хаця, калі крышачку адаптавацца і супакоіцца, яшчэ і магчымасць не толькі захаваць, але і развіць сябе. Адзін з асноўных варыянтаў вывучэння новай мовы. Таму шчасліва паведамляю, што да нас вярнуліся нашы знаёмыя з Мова Скул. Гэта школа польскай мовы, якая не толькі навучае непасрэдна мове, але мае сваёй мэтай дапамагчы вам паспяхова інтэгравацца ў польскае асяроддзе. У Мова Скул ёсць цікавая опцыя праверкі ўзроўня сваіх ведаў. Мне падавалася, што я прыблізна Б1,5, але акуратна Б1. 26 добрых адказаў і 24 не. Па прамакодзе Маліна вы можаце задарма запісацца на экзамен па польскай мове менавіта ўзроўню Б1. У Мова Скул вас да яго падрыхтуюць. І вось навінкі, пра якія я хацеў распавесці ад пачатку гэтай інтэграцыі. Школа выкаціла 2 тэлеграм-боты. Не пужайце, калі ласка, ад гэтага слова. Адзін па граматыцы, другі для перакладу. Вельмі зручна. І плюс, вялікі такі плюс. У Мова Скул рыхтуецца курс «Розумны польскі» для тых, у каго нестабільны графік і няма ніякай магчымасці займацца ў менавіта фіксаваны час. Што важна, для колішніх палітвязняў гэты курс бясплатны, цалкам дармовы. Усе адпаведныя спасылкі ў апісанні. Шчыра. Мне вельмі хацелася, каб настала такая Беларусь, у якой замежнікі, вось як мы зараз, будуць карыстацца падобнай прапановай Мова Скул, толькі па вывучэнню матчынай мовы. Дзякуй за ўвагу. Глядзім далей відос, у якім вельмі шмат моцы і веры ў лепшае.
Скажите, ласка, як вас возили ў навінкі? Навінкі, з аднаго боку, гэта рутына, ну, стандартная, скажем так, крымінальная нейкая працэдура, бо праз гэта праходзіць вельмі шмат людзей, такіх звычайных Менавіта палізнявольных, наколькі я разумею. А для палізняволеных гэта, акрамя, што гэта рутынная працэдура, яна праводзіцца ў самых жорсткіх формах. Вось. Што яшчэ можна сцярпець? Але калі вось гэта калі палітычная дзейнасць, тваё непрыняццё лукашызму, гэты лукашызм аб'яўляе проста, ну, прабачце, што вось гэта паталогія. То бок гэты рэжым настолькі сябе ўспрымае ўжо па-за ўсялякай крытыкай, настолькі ён упэўнены, што ён абсалют, што пайсці супраць гэтага абсалюта, не пагадзіцца з гэтым абсалютам, адвергнуць гэты абсалют, ну, ён разглядае як псіхічнае адхіленне, што, ў прынцыпе, было таксама ў Савецкім Саюзе. Лепшай практыкі, як вы кажаце. Так, так, гэта старая карная савецкая псіхіятрыя, якая тут была адроджаная. Вось я на свае вочы проста, ну, чытала гэтую цыдулку, напісаную псіхіятрам. Ён паставіў вам дыягназ, так? Зразумела, што ён паставіў дыягназ, і гэты дыягназ гучаў так, што называе себя палізняволенай, дыягназ параноидальнае расстройство лічнасці. То есть, ну, тут, здаецца, без каментароў трэба. Гэта чалавека гэтага клічуць Павел Іванович Бурвель. Он быў псіхіятрам у Зарэччы. Сышоў адтуль у 22-м годзе, здаецца. Зараз ён працуе ў Рэчыцы, у абласной бальніцы, у абласным шпіталі ў Рэчыцы. Калі гэта ён казаў на вонкі, а калі мы з ім, так бы мовіць, паразмаўлялі сам-насам, ён сказал, во что верю я, этот психиатр про себя сказал так, что я верю в то, что у вас вышло там 2-3 тысячи, что вы все вышли за деньги. А я верю в то, что Лукашенко набрал 80%. То есть он яскрава подкреслил свою заангажаванасць во всех этих репрессиях. И тогда я ему просто сказала, что вы не врач, вы палач. Дзеля чаго у вас весці ў навінкі? Дзеля чаго карная медыцына? То бок быў пэўны план, я не ведаю, пігулкамі вас нейкімі нашпігаваць, ці як? Дзеля чаго туды возіць? Я не ведаю, мажліва, я не выключаю, што былі планы гэтымі пігулкамі. Ну, каб зрабіць просто сапраўды ўжо чалавека такога неадэкватнага. Мы памятаем, напрыклад, быў кейс такога чыноўніка і колішняга спартоўца Дзевятоўскага, які пасля падзею 20-го года трапіў у адпаведную установу і выйшаў, ну, просто іншым чалавекам. Ці разумееце вы, што там адбываецца? Са мной не было такога, бо я адразу, так бы мовіць, паставіла цвёрдую мяжу, што я ніякіх пігулак добраахвотна прымаць не збіраюся. Калі вы гэта будзеце рабіць, ну, гэта ўсё карная псіхіятрыя, гэта катаванне, што калісьці вам давядзецца за гэта адказаць. Вось, ну, як бы да мяне гэта не прымянялася. Я не выключаю, што гэта магло прымяняцца да іншых і магло прымяніцца да мяне, калі была такая патрэба, быў бы такі загад. Вас там ізалявалі, ці вы кантактавалі з пацыентамі? У 21-м годзе, у 22-м годзе мяне трымалі яшчэ, ну, з жанчынамі разам у адной палаце. А ўжо ў 24-м годзе мяне ізалявалі. То бок нас, напрыклад, там прывезлі мяне ў навінкі, прывезлі яшчэ адну жанчыну, таксама там палізняволеная была. І пры наяўнасці пустых палатаў нас проста развялі па розных палатах. То есть мы маглі быць разам, але яны нас проста развялі. То есть ўжо палітыка ізаляцыі нават там у навінках была. Што гэта былі за жанчыны? Чым яны там, ад чаго яны пакутвалі, ці гэта была таксама карная медыцына? Былі жанчыны па наркаманіі, адна забойца была. Ось, пераважна такой кантынент. Але што цікава, практычна ўсе дзверы ў навінках, яны такія, як у камеры, жалезныя, з гэтымі ўсімі засовамі, з гэтымі такімі вакенцамі для калерак. Так. Все яны былі там спісаны нейкімі там эмблемамі анархістаў, жыве Беларусь, там увогуле там 2000, там нейкі там пачатак 2007 год, там нейкі 6 год. То бок гэтая карная псіхіятрыя, яна практыкавалася. Яна проста не вылазіла весь маштаб гэтай карнай псіхіятрыі, а пасля 20-го года зразумела, што гэты маштаб вельмі пашырыўся. І, безумоўна, гэта робіцца, ну,
для таго, чаго і рабілася в СССР. Гэта, па-першае, як бы маральна так знішчыць чалавека, і, па-другое, навонт яго дыскрэдытаваць. Скажите, ласка, вяртаючыся ў турму, не ведаю, фантазійныя пытанні, хутчэй. Колькі вы гатовы былі сядзець? Мне б не хацелася сидзець ніводнага дня, ніводнай секунды. Безумоўна. Я не была готова сидзець. Я б разумела, што я пэўны час прабуду ў палоне. Таму што гэта палон. Гэта закладнікі, гэта палон. І ты разумееш, што у такой сітуацыі, у якой знаходзіцца Беларусь, гэта можа доўжыцца гадамі. Але гатовымі да гэтага быць нельга ніколі. У працэсе, то бок, вы выбралі, наколькі я магу зрабіць выснову, паправьце мне, калі ласка, я не хочу абясцэньваць все ваши пакуты, вы выбралі самы складаны шлях, якім вы маглі пражыць гэты палон. Наколькі слушная думка? Я разумеючы, што знаходзішся ў палоне, што перад табой ворагі. І з ворагам трэба паводзіць сябе як з ворагам. Можна ісці ў адкрытую, і ты разумееш, што калі ты будзеш увесь час у адкрытую, ты просто загінеш. Згодны з тым, што асноўная задача палізняволенага – это вызваліцца? Задача любога закладніка, а палізняволеныя – гэта закладнікі у беларускіх умовах. Канешне, задача як чалавека вызваліцца, безумоўна. Трэба разумець, што сярод палізняволеных ёсць розныя людзі. Ёсць Таткевіч, ёсць іншыя, якія займаліся шмат год палітыкай, а ёсць людзі, якіх проста схапілі. Як бы трохі розныя патрабаванні да такіх людзей. Калі звычайны чалавек, яму зразумела, што можна дараваць, што яго толькі схапілі, і шмат хто яшчэ там у СІЗА ў 21 годзе, нават без усялякага ціску ўжо сядзеў, стражыў гэтыя памілоўкі. Тады людзі, якія дэкларуюцца к сабе як палітыкамі, як беларускімі дзеячамі, канешне, гэта вельмі цяжка, але ты разумееш, што у пэўнай ступені ты мусіш сабою ахвяраваць. Ты мусіш быць як бы прыкладам нязломнасці, прыкладам таго, што беларуская ідэя вартая, каб за яе цярпець, ахвяраваць за яе здароўе, як гэта зараз робяць тыя жанчыны, якія засталіся ў зарэччы. Для мяне гэтыя людзі, яны сапраўды героі. То бок для вас варыянта спакойна прыняць іх умовы, і наколькі гэта магчыма, я не адмяняю іх віны, спакойна сядзець свой тэрмін, ён перад вами гэтага не стаяла? Не, такога варыянта перада мной не стаяла. Меня зараз адменяць палову інтэрнэта, але у вас же дзеці. Вы думалі пра гэта? Я думала. І я разумела, што можа быць сітуацыя, калі нават гэтым давядзецца ахвяраваць. Можа быць. Я гэта дапускала. Зараз мяне адменіць другая палова інтэрнэта. Як вы рабілі этот выбор? Ну вот у вас рэфлексія какая? У мяне двое дзяцей. Адзін на той момант 11 гадоў, я так разумею. Так, ну зусім маленькія дзеці, сапраўды. Я магу даць ім нейкую будучыню, але вы выбіраеце Беларусь? Я вельмі зараз грубо падаю. Як гэта было ў галаве? Па-першае, маіх дзяцей удалося эвакуяваць з Беларусі. Я з вами цалкам згодна, але 4 гады без маці. Я разумела, але зноў жа, я паўтараю, што гэта твой мозг, просто твою свядомасць, яна на две паловы раздзяляецца. Адна палова, што гэта сям'я, дзеці, все, ты жанчына, ты там, дзеці застануцца без маці. Другая палова, гэта тое, што ёсць я, як палітык, як дзеяч, ёсць Беларусь, волі якой, незалежнасці якой, свабоды для якой нам трэба дамагчыся. І калі я вось так адразу здамся, ну чаго я варта як чалавек? А чаму вы, я не ведаю, ну, ніхто б вам же худога слова не сказаў наконт таго, і вы бы не здаліся, вы закладнік. Я б не даравала гэта сабе самой. Вы не дарвалі чаго? Калі б вы дзейнічалі па, не ведаю, там, распарядку ІК там 24? Не. Или пра што? Калі б пайшла на іх умовы адразу. Ну, глядзіце, што ў нас у выніку атрымліваецца, што стратэгічна вы паступілі так, што как бы вы згулялі ў іх гульню, ўсё ж таки згулялі. Ці ёсць розніца, калі згуляць у гэтую гульню на другі год зняволення ці на 4? Ну, напэўна, ёсць. Патлумачце, калі ласка. Напэўна, ёсць. Глядзіце, калі вы на першы год
так бы мовіць, ідзеце на ўсе іх умовы, ну, зразумела ж тады, што вас лёгка сламаць, напрыклад, Так. утрыруючы вельмі моцна. І калі вы найдзеце на іх умовы, ужо толькі, так бы мовіць, з гэтым ножом у горла, 4 гады пратрымаўшыся, ну, гэта штосьці это іншы ўзровень ужо проста. Я пайшла на гэты умов просто пад неверагодным ціскам, разумеючы, што ў адваротным выпадку мяне просто заб'юць. Просто трымаючы мяне там шыза бясконца, там, ці яшчэ штосьці, але просто заб'юць. Таму не пайсці на іх умовы, а менавіта, як вы кажаце, згуляць у гульню трэба. То бок у нас вайна, трэба вырасці з гэтых дзіцячых, так бы мовіць, узроўня палітыкі і перайсці на больш сур'ёзны ўзровень. І гульня з гэтымі катамі, гэта ўжо больш высокі сур'ёзны ўзровень. Мы ведаем з беларускай гісторыі, што вялікі князь Вітаўт у нейкіх сваіх палітычных мэтаў пераходзіў некалькі разоў з праваслаўя ў каталіцтва. Мы ведаем, што французскі кароль Генрых IV таксама з пратэстантызму перайшоў у каталіцтва. Для мяне гэта было штосьці накшталт таго. Гэта была ўжо такая гульня зусім іншага ўзроўню, чымсьці проста там выйсці на плошчу з плакатам ці з кветкамі. То бок гэта ўжо была сур'ёзная гульня. Я не хочу обесценить все тое, што вы перажылі, але я упэўнены, што вам бы ніхто слова не сказаў, калі б вы згулялі ў гэтую гульню на першы год. Таму простае пытанне, каб падагульніць все, што это было, ці варта яно было таго? Просто паўтару сабе яшчэ. Я разумею, што б мне ніхто слова не сказаў, але я б не даравала гэта сабе. І тое ж самая ж пазіцыя ў Вольгі Маёравай. І тая ж самая пазіцыя ў Вікторыі Пуршы і Галіны Гнаўк. Што мы за Беларусь пойдзем да канца. Мы не будзем нават... Мажліва, што яны нават для сябе, яны нават гэтую гульню не хочуць прыняць. То бок яны будуць трымацца сваёй пазіцыі да канца. Бо пайсці на іх умовы, гэта, канешне, прызнанне, што вось сапраўды мы такія злачынцы, экстрэмісты, там дэструктыўная дзейнасць, секта некая. То бок людзі нават, яны нават на гэта не пойдуць. На гэтую хітрасць. Гэта наколькі вельмі маральны высокі дух у гэтых жанчынаў і у тых мужчынаў, якія таксама на гэта не ідуць. Для мяне гэта сапраўды гэта адраджэнне нацыі, таму што нацыя, яна фармуецца не ў спрыяльных умовах, калі ўсё цёпла, утульна і камфортна. А сапраўды такія гранічныя, межавыя такія станы, калі пытанне жыцця і смерці, свабоды і несвабоды, і чалавек праяўляецца ў гэтых сітуацыях, і гэта перамагае ўсё зло. Зло супраць гэтага нічога не можа зрабіць. Вы ў сям'і гэта неяк абмяркоўвалі, што маці, жонка там выбрала гэтае змагання, і то вы кажаце, што я бы сабе не даравала. Сям'я ваша вам даравала? Я разумею, што сям'я, канешне, даравала бы гэта. Ну, бо маці і жонка гэта для сям'і гэта... Сям'я і складаецца з маці, жонкі, з бацькі. Але, палітык жыве ў шкляным доме, як кажуць англічане. Таму мы, на жаль, не можам быць проста маці, там, ці проста бацька, ці проста жонка. Мы яшчэ і мы. Як вы можаце апісаць дзень вашага вызвалення, як все адбывалася, і наколькі для вас гэта было нечакана? Сітуацыю, яшчэ седзячы, знаходзячыся ў гомельскім СІЗА, таксама пралічваеш сітуацыю. І вылічваеш, колькі ім часу трэба, напрыклад, на фабрыкацыю гэтага 411 артыкула. Ну, вы былі першыя, наколькі я разумею, у краіне. Так, гэта атрымалася, што я была першая. Для мяне адразу было зразумела, але гаворка пра тое, што 411 артыкул, мы разумелі ўжо на Антошкіна. Я не ведаю, ці Наталья Хірше падпала гэты артыкул 411, калі падпала, то была першая яна. Але яе, як так бы мовіць, адпусцілі па пэўных дамоўленасцях. І першым сапраўды, хто паехаў на гэтую, каго павезлі на Рэчыцу, была я. І проста адсочваеш сітуацыю, як яны гэта фабрыкуюць, колькі ім трэба зрабіць фабрыкацыі, на працягу якога часу яны гэта робяць. І разумееш, што гэты час супала вельмі шмат фактараў. Давайте пералічым іх. Так, першы фактар гэта, канешне,
выбары до рыбары чарговыя, пад якія зразумела, што Лукашенко будзе гуляцца, што ўжо пачаўся вось патрошкі, так бы, для выгляду адпускае людзей, і што будзе кагосьці адпускаць, так бы мовіць, з цяжкай артылерыі, людзей, якія вядомыя, якія на слыху. Гэта першы фактор. Другі фактор таго, што часу у іх для фабрыкацыі застаецца вельмі мала. Ось, і разуменне таго, што не паспяваючы, напрыклад, зрабіць шматразовую фабрыкацыю, містыфікацыю, яны могуць зрабіць аднаразовую. Раптам я на кагосьці з іх напала, ці яшчэ штосьці. І што все гэта залежыць ад таго, што робіцца вонкі. Наколькі моцна ціск ідзе на рэжым. Наколькі беларусы, якім пашчасціла не патрапіць за гэтыя краты, наколькі яны актыўныя ў справе вызвалення палітвязняў. То есть все гэтыя фактары. Наколькі рэжыму будзе выгадна адпусціць мяне, а не трымаць, бо можа скласціся і так. І вось гэта такое, вось, ведаеце, арэлі такія. Альбо што ўсё будзе добра, а ў наступную секунду не-не-не, яны все зробяць зноў, там нічога добра не будзе. Вось у такім стане ты разумееш, што як бы сыходзіцца так, што мусяць адпусціць, але разумееш, што да апошняй хвіліны, пакуль вось гэтая брама не расчыніцца, любую секунду все можа перамяніцца. Як вас выпускалі? Вось гэты, я не ведаю, як это назваць, трек этот, вот, на волю. Што яны вам казалі? Як яны з вамі развітваліся? І гэтак далей, гэтак далей. Гэта была раніца? Так, гэта раніца, прычым вельмі хутка. Там было бачна, што ім трэба вельмі хутка мяне прапусціць праз усё гэта. То есть раніцай всталі там в сталовыя і адразу фактычна там не паспела зайсці, там все, збірайцеся там хутка з рэчамі. Хутка прапусцілі, там ператрус. То бок тэхнічна яны рабілі все гэта вельмі хутка. Так сама, як хутка тэхнічна яны рабілі наадварот фабрыкацыі, так і вось гэты прапусціць чалавека праз гэты вось страўнік гэтай карнай сістэмы таксама адбывалася вельмі хутка. Вельмі быў такі момант цяжкі, калі упершыню за 4 гады мне далі проста патэлефанаваць, бо я прынцыпова адмаўлялася ад тэлефанаванняў, прынцыпова адмаўлялася ад спатканняў, разумеючы, што для гэтай сістэмы гэта будзе проста дадатковы такі нагода неяк шантажаваць, рабіць ціск, не даючы, напрыклад, што яны і робяць з іншымі палітвязнямі. Таму я прынцыпова ад гэтага ўсяго адмаўлялася, проста не даючы ім такога рычага для ціску на мяне. І вось упершыню яны самі арганізавалі гэты званок, у мяне не было ніякай тэлефоннай карткі, не знайшлі ніякую там картку, і далі проста патэлефанаваць, што все, маці, што все, я выхожу там о такой-то гадзіне, прыязджайце, сустракайце. Гэта... Я расплакалася тады, маці расплакалася. Тады проста разумею, што напэўна все ўжо. Напэўна, все ж таки ўжо раз далі патэлефанаваць, сказалі, што ўсё ж таки ўжо я выходжу. За вами замыкаецца гэтая брамка, і што ў галаве? У галаве все яшчэ там застаюся. Цела выходзіць, а розум, псіхіка, она яшчэ там. Вы з'ехалі імгненна, як мне падаецца. Я правильно разумею, што все было вырашана яшчэ, пакуль вы сядзелі? Я разумела гэта яшчэ нават у 21 годзе, што калі я раптам выйду, я мушу з'ехаць адразу. А пабачыўшы, так бы мовіць, сістэмы гэтых містыфікацый, як гэта все робіцца, я разумела, што гэта трэба зрабіць вельмі, вельмі і вельмі хутка. Вы можете пісаць свой першы дзень з сям'ёй? Як гэта было? Мы все бачили вельмі милюткая сцена, калі ваш молодший на перроне кажа, что мам, пойдем уже. Ну, его напруживало, я так разумею, весь натоўп. Самостоятельно идти домой. Что было пасля? Як гэта для вас прайшло? Гэта ўжо быў вечар, калі я прыехала. Просто глядзіш на твары людзей, якіх ты бачыў да гэтага толькі на фотаздымках. Ты бачыш, як змяніўся твой сын малодшы. Ты памятаеш, у цябе ён адклаўся яшчэ маленькім хлопчыкам, а зараз ты глядзіш, што гэта ўжо іншы зусім хлопец. Ёсць падобныя рысы, але гэта ўжо іншы хлопец. І што ты мусіш прыняць яго такім, які ён ужо ёсць. Ты разумееш, што ён цябе забыўся. Ну, вы знаёміцеся зараз зноў. Так, мы зараз зноў знаёмімся занова. Вось ён часам так, ён прывык проста ўжо да пэўнага ладу жыцця, а тут прыязджае мама,
што такое мама, чаму яна там прымушае мяне рабіць тое, што я там ужо не раблю. Вось, я ўжо такі, ёсць такое, канешне. Проста разумееш, што гэта будзе, што не будзе некага прыгожага кіна, што там все абдымаюцца, там мама, мама. Праз гэта трэба час, праз гэта трэба прайсці. Ці тлумачыў яму Андрэй, ваш муж, ці вы, што адбылося? Наколькі гэта нейкі там метафары і гэтак далей, ці гэта прамая падача, што маці была ў палоне? На гэтую тэму я пакуль што не размаўляла, як бы не асабліва хачу размаўляць на гэтую тэму. Бо зноў жа разумею, што было ўсё. Разумееш, што Андрусь змагаўся за мяне. Разумею, я ведаю, што было інтэрв'ю, што дзеці трымалі мае плакаты. Всё гэта я разумею, што ў дзяцей ёсць разуменне, чаму мама была там. Але галоўнае для мяне, это ведаце, мама не была ў турме. Я такую казку дзецям распавядаю, што мама як прынцэса, якую цмок захапіў і трымаў свае пячоры. Трэба рыцар тата, які прыходзіць і вызваляе маму з гэтай пячоры. Такая метафора для дзяцей. У вас старэйшы, уже не дзеці? Старэйшы паспеў за гэты час стаць падлеткам. Так, яму 15 гадоў і... Так, будзе 16 ужо. І ён у Варшаве, наколькі я разумею, так? Так, у Варшаве. Ага. З ім якая была размова? Таксама былі слёзы, ён паўтараў: мама, нарэшце. Я патэлефанавала яму першая, ён нават адразу не паверыў, што гэта мама, няўжо гэта ты, мама. Я чую, што у яго ўжо голас такі амаль мужчынскі. То бок такая своеасаблівая машына часу. Толькі што быў яшчэ хлопчык, а ўжо падлетак. Всё гэта вельмі прапускаеш. Гэта ўсё вельмі так кранальна, вельмі кранальна. У вас прыгожа сыноў клічуць. Стах і... Славамір. Славамір, дефіс Вітаўт? Славамір Вітаўт. Распавядзіце мне, калі ласка. Стах, я разумею, это Караткевіч, правильно? Так. Окей, Славамір Вітаўт. Так. Это як? Гэта Славамір Вітаўт. Як вы выбіралі гэта імя? Гэта вельмі незвычайна. Выбірала імёны так, каб гэта было, па-першае, адсылка да беларускай гісторыі, да беларускасці. І каб сын, каб даць імя сыну, каб ён ганарыўся гэтым імём, бо князь Вітаўт. А Славамір — гэта слаўны мір. То бок таксама ёсць такое паняцце, што імя вызначае, як бы чалавечы лёс вызначае паводзіны. Мне хацелася, каб гэтыя два імёны вызначалі лёс і старэйшага майго сына, і малодшага. А вы звяртаецеся да яго як? Славамір? Слава? Славамір. Ага, окей. Глядзіце, вы Шарэнда Панасюк, я правильно разумею? Так. А Славамір Вітаўт Шарэнда Панасюк? Не, Шарэнда. Шарэнда. Так. По бацьку. Окей. Мы жартавалі з вами да кадра наконт того, што крышечку падобна, як вас прапаганда здымала, вось сённяшняя наша абставіна. Сарданічны, па-руску кажучы, такі гумар. Як гэтая жанчына, якая была з вами ў кадры, да вас ставілася? Ці як вы камунікавалі? Гэта была пэўная там роўнасць, яна вельмі тэхнічна да вас паставілася, ці гэта было ўсё ж такі зверху? Я адчувала, што яна ставіцца так чыста тэхнічна, бо разумела, проста разумееш, што гэта ўжо прапагандон, скажем так. То бок чалавек не бярэ інтэрв'ю, а чалавек выконвае пэўны загад. Трэба задаць пэўныя словы, і каб чалавеку адказ сказаў пэўныя словы. То бок яна тэхнічна да гэтага падыходзіла. Вас падрыхтавалі? Вам далі нейкую там сцэнар гэтага ўсяго ці не? Не, сцэнара не было, але былі сказаныя словы, што ад таго, як вы прагучыць гэта інтэрв'ю, залежыць ад таго, ці выйдзеце вы ў траўні. Вам хапае досведу і розуму зразумець, што ім патрэбна сказаць. Так. Вы ротам агучваеце гэтыя словы. Што ў вас пры гэтым адбываецца ўнутры? Унутры я ў той час проста гарэла. Калі была магчымасць цюкнуць яе, гэтую жанчыну, вы б зрабілі гэта? Гэта можна было б зрабіць, канешне. Разумееш, што гэтага не зробіш, але гэта такая вось была халодная ледзяная нянавісць. Ты разумееш, хто гэтыя людзі. Ты разумееш, як хочацца ім проста вось все ім выказаць і все ім зрабіць. І
тое, што ты не можаш гэтага зрабіць, тое, што ты мусіш усміхацца ім у твар, вось, казаць вось тое, што яны хочуць пачуць, ну, гэта пылаеш. Слухайте, ну у вас же, мы все разумеем, як гэта робіцца. То бок, вось ёсць кадр, але ёсць пэўная камунікацыя паміж гэтымі мізансцэнамі, калі яны там драматургію наводзілі, як вы там шыеце, як вы там глядзіце на неба і гэтак далей, гэтак далей. Вы камунікавалі паміж гэтымі сцэнкамі, ці вы проста роўна шлі на пазіцыі, выконвалі, што вам скажуць? Ну, гэта просто так, вот станьце там, пройдзіце там 5 крокаў, там паверніцеся туды, там памыйце гэтую То бок, падлогу. смолтокаў каких-то там не было, больш-менш чалавечага чагосьці. Вы ведаеце, яны як бы увесь час іх такога, што каб я сам насам з імі, практычна не было. То есть яны яшчэ, акрамя таго, што кантралявалі мяне, яны яшчэ как бы адзін аднаго кантралявалі. Вось. Ну, было зразумела, што іх гэта все адпрацавана, так бы мовіць, гэты сцэнарый. Вось. І было зразумела, што нават няма сэнсу аб ім з імі аб чымсьці такім, вось, як вы кажаце, падушым паразмаўляць, бо яны праўду не скажуць. То бок гэта такі кандовыя прапагандоны. Яны будуць, ты ім штосьці скажаш, чалавечы в адказ, яны будуць гэту прапаганду. Мяне ўразіла, што вось таксама да кадра вы мне сказалі, што пераглядалі гэты сюжэт. Шчыра скажу, я б не смог. Чаму вам было, не ведаю, цікава, ці як так адбылося, што вы яго паглядзелі? Гэта, скажу так, што для гэтай калоніі гэта была вялікая падзея. То бок вы сталі зоркай? Так, я там была просто зоркай, там все былі ўражанні, што прыехалі нейкія корэспандэнты, там чакалі, што там мне надавалі ЦУ, што я там мушу сказаць гэтай жанчыны, што... А што казалі? Вы прасілі вельмі шмат там пра умовы вось у гэтай калоніі, там, што нас там гнабяць, там кидаюць в шиза, калі мы скардзімся, там скажыце, што там тое. Выбачце, это сапраўды вера ў тое, што праз тэлевізор можна вырашыць свае праблемы? Людзі, зноў жа, вось гэтай жанчыны, яны не разумелі сэнсу, што гэта прапагандоны. Што гэта прыехалі чыста зняць прапагандысцкі рэпартаж. То бок яны думалі, што гэта сапраўды прыехалі нейкія журналісты, якія там, можа быць, спачуваюць, хочуць там нешта зняць пра іх. Ну, і па-чалавечы яны вось так вось. Калі ў цябе ёсць мажлівасць гэта все сказаць, скажы, калі ласка, бо мы гэта сказаць не можам, баімся там яшчэ вось. І вось вы сядзіце, вялікая колькасць жанчын, так разумею? Гэтых жанчын мяне, па-першае, мяне вызвалілі ў той дзень ад прымусовай працы, яны пайшлі все на фабрыку, а мяне вызвалілі, і гэта адбывалася ў памяшканні, яно было пустое. А пасля, калі жанчын вярнулі з працы, іх проста загналі ў іншае памяшканне. Яны там сидзелі, чакалі, пакуль са мной даздымаюць рэпартаж. Я кажу, для іх это было просто нешта падзея касмічнай нейкай такой. То бок, яшчэ раз, я правильно разумею, што вы ў выніку гэты рэпартаж паглядзелі ў калоніі? Так, пасля праз некалькі вось все чакалі, так, калі гэта пыталіся, калі гэта будуць дэманстраваць, все хацелі паглядзець, што гэта, як гэта. Вось, і толькі 22 сакавіка, так бы мовіць, прыйшлі, сказалі, што вось там дзесьці там у запісу гэта, бо мне не дэманстравалі. Вось, і ў запісу там у нейкім іншым атрадзе гэта запісалі, вось ты можаш прыйсці паглядзець гэты ролик. Так вы асобна глядзелі, так? Так, я асобна глядзела, я так меркавала, што гэта прапагандысцкі гэты рэпартаж, ён быў зняты 6 сакавіка, я так пра сябе падумала, калі яны, да якой даты яны могуць яго выкінуць, і думаю, што, напэўна, недзе перад 25 сакавіка яны яго выкінуць. І так і атрымалася, да, што не памылілася практычна. Калі вы запісвалі інтэрв'ю, гэта была такая халодная нянавісць, а калі вы глядзелі гэты твор, назовем гэта так, што гэта было па эмоцыям? Роля. Я глядзела, наколькі я згуляла як бы сваю ролю, наколькі людзі на гэта ўсё рэагуюць. Разумееце, там што насамрэч чалавек думае і мяркуе, там вельмі цяжка. Бо там таксама ўсе носяць маскі. Адна маска для начальства, іншая маска там для свайго атачэння. Толькі дзесьці, можа, там нейкіх такіх сітуацыях, дзе можна падысці, ці гэта некае укромнае месца, ці гэта наадварот, ці там вельмі вялікі натоўп, то есть там падысці там на пару секунд і сказаць, што там я разумею, я все разумею, што вы это сказали, почему это сказали, держитесь. Вот. А так, ну, люди боятся, люди страшенно запалоханные. Вы, до речі, сказали про то, что это какая-то концентрация, невероятная концентрация страху у гэтых колониях отбывается. Что вы имели на увазе? Страх сковывает уста.
Чтобы паміж сабой жанчыны, напрыклад, гэта дзесьці таксама могуць штосьці абмеркаваць, выказаць нейкія незадаволенасці. Як толькі гэта тычыцца нейкай камунікацыі там, з адміністрацыяй калоніі, все. Крэс. Просто альбо гэта маўчаць, альбо кажуць тое, што... То есть там такая установка. Говори все, что им нравится, все, что они хотят услышать. Только вырваться отсюда, любой ценой вырваться отсюда. Вот. И у всех эта установка такая работает. Робім хутенькі стоп у нашай размове пра значнасць чалавечай падтрымкі, каб размаўляць пра не менш, як мне падаецца, важныя тэмы. Дарэчы, збор на рэабілітацыю Паліны Шарэнды-Панасюк быў закрыты ледзьве не імгненна. Гэта топ і вялікія падзякі ўсім беларусам. Таксама мне хочацца падзякаваць больш чым сотні нашых супорцераў, якія заданацілі на жыццё нашага сайт-праекта «Загляне сонца». Мы адпрацуем люты выключна дзякуючы вашай дапамозе. Яшчэ раз дзякуй. Нагадваю, беларусы ў Беларусі не могуць нам данаць. А беларусы за мяжой маюць магчымасць дапамагаць тым, хто змагаецца на тэрыторыі краіне, атрымліваць беларускі кантэнт. Праз гэта прапануем вам рабіць «Загляне сонца» разам. Калі адпрацавалі люты, дык чаму не можам адпрацаваць там сакавік, красавік і гэтак далей. Можна падтрымаць канал праз YouTube, непасрэдна тут, можна заданаціць на Buy Me a Coffee. Ёсць опцыя стаць сталым спонсорам ці разова заданаціць. Усё залічваецца і дадае плюсік у карму. Адпаведныя спасылачкі ў апісанні і каментарах. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Дзякуй вялікі за данат. Давайце працягнем верыць у беларусаў і глядзець размову з Палінай Шарэндай-Панасюк. Калі Лукашенко кажа, што ён не ваюе з жанчынамі, што ў вас в галаве? Ну, што мне можа быць в галаве адносна чалавека, які, так бы мовіць, хлусіць, як дыхае. То бок, все ягоныя словы, заявы трэба ўспамінаць наадварот. Калі ён кажа, што ён не ваюе з жанчынамі, гэта азначае, што ён з імі ваюе. Але і для мяне гэта выкрывае проста ягоную поўную нікчэмнасць, бо ваяваць з жанчынамі, гэта апошняя справа проста. Асабліва з жанчынамі, якія не могуць табе нічога, знаходзячыся у гэтых умовах, за гэтым плотам. Яны абсалютна безабаронныя, абсалютна беспраўныя, абсалютна цалкам ва ўладзе гэтых катаў, якія там вакол іх. І вось гэта бравіраванне, што я там з жанчынамі не ваюю. Не, ён ваюе з жанчынамі. І гэта ягоная нікчэмнасць. Ён, ведаеце, калі ў 90-х гадах ён, што цікавае такое маё назіранне, што большасць жанчын, якія там знаходзяцца ў гэтых месцах, гэта фактычна той электарат, бабанікі, які яго і абралі ў 90-е. То есть ён там ім на іхняй мове размаўляў іхняй мовай, іхнімі паняццямі, вось гэтыя там бабанькі, прыкладаючы руку там да сэрца і гэтак далей. І вось гэтыя жанчыны, якія яго абралі фактычна, ён іх бы любіць, абласквае, яны для яго зразумелыя. А такія жанчыны, як палізняволеныя, мы, якія не купляюцца на гэтыя там ягоныя нейкі папулізм. Папулізм гэта для яго яны ворагі. Ён іх не разумее і нейкім чынам баіцца гэтых жанчынаў. Патлумачце, і таму ён з імі ваюе. Чаму ён баіцца такіх жанчынаў? Таму што, на маю думку, ён прывык да жанчыны, як да такой істоты, якая там мусіць вось гэта патлумачыць. Патрыархат вы апісваеце, так? Класічны. Да, штосьці такое... Дадатак да мужчын, пэўна, так? Да, штосьці такое гарэмнага тыпу. Ведаеце, ён султан, а вакол усе гэты там пасміхаецца, там, а он наш господин, там, какой ты умный, красивый, там, и прочее. Вот мы... А тут не такія жанчыны. І яны не толькі яго як мужчыну не ўспрымаюць, але не ўспрымаюць ягоны вось усёй гэтай вобраз такой, з якога з яго лепіць там наймудрейшы, там найсільнейшы, там вось гэта такое. Вас, я думаю, вы разумееце, што вас сярод гэтых беларускіх гераічных жанчынаў паднялі на знамёны, а хто натхняе вас з тых жанчын, якія сапраўды працягваюць супраціў гэтаму рэжыму? Не ведаю, топ-3 ці колькі заўгодна жанчын. Хто прыходзіць у галаву адразу? Канешне, мяне натхняюць тыя жанчыны, якія здольныя на самаахвярнасць. Гэта у нашай беларускай гісторыі, это Эмілія Плятар,
Гэта Ларыса Геніюш, якая, ну, я просто помнік трэба ставіць. Чалавек, пражыўшы дзесяткі год у Савецкім Саюзе, не прыняў грамадзянства гэтай краіны з усімі выцякаючымі наступствамі. Яна не паддалася на нейкі матэрыяльны там свае. То есть гэта якая моцная сіла духа. Ось. Я ўвогуле, як бы, мне прасцей быць з моцнымі людзьмі, і мне прасцей з імі быць. Яны для мяне прыклад, і на іх я стараюся арыентавацца, на гэтых людзей, і выпрацоўваць у сабе такую сілу духа, як у іх. Давайте падтрымаем тых, хто яшчэ знаходзіцца за кратамі. Хто з тых жанчын вас натхняе? Сітуацыя з тымі жанчынамі, якія зараз засталіся у ГП «Зарэчча», яна проста вельмі катастрафічная. Гэта Вольга Майорова, гэта Алена Гнаук, гэта Вікторыя Кульша. Сітуацыя насамрэч катастрафічная. Я была вельмі катастрафічная была сітуацыя на той момант, калі мяне выводзілі адтуль. І за гэтыя 2 тыдні яна проста яшчэ больш стала пагоршылася. І, напрыклад, аб Вікторыі Кульшы, мажліва, што чалавек уже сапраўды на мяжы, проста на мяжы жыцця. Стан яе настолькі пагоршыўся, што лік можа ісці на дні, літаральна на дні. У яе былі спробы самазабойства. Яна ўскрывала вены. Яна абвяшчала шматтыднёвыя галадоўкі. Яна не піла, не ела ўвогуле. Калі там навуковай літаратуры пішуць, што чалавек можа жыць без вады там 5 дзён, я была сведкам, калі яна без вады абыходзілася месяц. Гэта проста неверагодна. Я не ведаю, за кошт такіх рэсурсаў гэты чалавек увогуле існаваў. А такое рэальна? Гэта рэальна. Яна знаходзілася са мной побач у камеры ПКТ. Вось. І калі ўвесну 24-го году супраць яе ад чарговы раз узбудзілі гэтую, сфальсіфікавалі 411 артыкул, яна адмовілася ад ежы і ад піцця. Раней яна абвяшчала галадоўкі, але, ну, як бы піла. А зараз яна адмовілася ўвогуле. Яна губляла прытомнасць, яе пачалі адмаўляць ныркі. Гэта там ўвогуле страшэннае проста фізічнае знішчэнне ідзе чалавека. І ў такім стане яе атрымалі ў ПКТ, і ў такім стане яе кідалі ў ШЗА. І ў такім стане яна правяла, зноў жа, калі яе вывезлі ў Гомель і вярнулі у Зарэчча, яна ўжо была ў гэтым стане. І 8 студзеня зноў кінулі ў ШЗА. Проста сфабрыкавалі. Так бы мовіць, за 5 хвілін сфабрыкавалі і кінулі ў ШЗА. Я чуў, што пра Марыю Калеснікаў кажуць, што нібыта створаны штучны вакуум. Ці перасякаліся вы неяк з ёй? Не, з Марыяй Калеснікавай я не перасякалася. Але я зразумею, што ўсіх палізняволеных, так бы мовіць, іх выпрацаваная агульная схема, агульны падыход, праз якія катаванні праводзяць палізняволеных. Гэта агульная для всіх ШЗА, ПКТ, гэта, в прынцыпе, агульная. Калі чалавек, як бы, ідзе на іх умовы, яму палепшаецца. Там его не кідаюць увесь час, а тых, хто не пагаджаецца, хто адстойвае свае прынцыпы. Вось гэтыя беларускія гераіні, гэта беларускія Жанны д'Арк. Бо іх шмат, насамрэч, не толькі я і не я, але ўсе мы Жанны д'Арк, все жанчыны беларускія Жанны д'Арк, якія знаходзяцца за гэтымі кратамі. Ці пабольшылася, павялічылася ваша ненавісць да Лукашэнкі пасля гэтых 4 гадоў? Мая ненавісць, она усталявалася ўжо, она ўжо сфармавалася даўно, гэтая ненавісць. А зараз яна проста выкрышталізавалася. Ведаеце, бывае такая ненавісць, вось табе нам наступілі ногу, напрыклад, у транспарце, і ты пэўным імпульсам такім ненавідзіш гэтага чалавека. А ёсць такая ненавісць, калі, так бы мовіць, апаганілі святыню. Вось, і у мяне ненавісць да Лукашэнкі, як да таго, хто апаганіў святыню. То есть это трывалая, это тая ненавісць, якая штурхае чалавека на рашучае дзеянне. Гэта такая ненавісць, якая чалавеку дае сілы. Это пазітыўная ненавісць, як бы я назвала. Ненавісць да хлусні, ненавісць да гэтай подласці, ненавісць да ўсёй той брудоты, якую ён прынес з сабой у Беларусь, і якую ён культывуе, якая асацыюецца з ім. Ведаеце, можна сказаць так, што да кожнага, мажліва, што да кожнага народу, да кожнай краіны прыходзіць свой антыхрыст.
І беларусы ў 91-94 годзе яны не здалі іспыт. Яны былі спакушаныя. Ганіць іх за гэта не зусім дарэчна, бо народ калека. Народ за гэты стагоддзі акупацыі настолькі быў проста знішчаны. Усё, што магло думаць самастойнае, супраціўляцца, все было знішчана, выгнана вось гэтай хвалі эміграцыі пастаяннай. І засталіся проста, народ калека застаўся. Ёсць жа пэўны рытм, так? Не то, што развіцця, а хады гэтай беларускай гісторыі. Паўстанне? Так, разгром, эміграцыя. Паўстанне, разгром, эміграцыя. Вось. І д'ябал прыходзіць у той момант, калі чалавек слабы. Вось наш народ быў слабы. І мы атрымалі вось гэтага... Ёсць палітык харызма, але я не бачу ніякай харызмы ў Лукашэнкі. Гэта не харызма. Гэта менавіта, вось, калі разглядаць парадыгмах добро і зло, і якое зло, якое оно шматграннае, якое оно цэпкае, гэтае зло, то Лукашенко для мяне менавіта ўвасабленне. На прыкладзе Беларусі можна пабачыць, што такое ўлада антыхрыста. Вось гэтая хлусня, якая ўзводзіцца ў абсалют. І як людзі падпадаюць пад гэты гвалт хлусні. І самі пачынаюць, як яно апановае гэты душы. Для мяне гэта паняцце такое. І адпаведна стаўленне. Вось гэта... Нельга сказаць, што гэта не нянавісць, але гэта не прыняцце вось гэтай хлусні. Не прыняцце вось гэтага зла. Это маё такое стаўленне. Калі гугліць вас, не прынцыпова глыбака ўзнікае адчуванне, што вы нарадзіліся прыблізна ў 2019 годзе, калі пайшлі ў дэпутаты. Але ж наколькі я разумею, што ўсё гэта не так? Я са студэнцкіх яшчэ часоў, з канца 90-х я зацікавілася. Не то, што зацікавілася, але гэта стала як бы маім. Тэма Беларусі, тэма незалежнасці, тэма культуры, мовы. Вось тэма адраджэння нацыі, гэта все было маё. Я яшчэ студэнткай ездзіла на мітынгі ў Мінску. Там першыя затрыманні былі мае ў 97-98 годах. А гэта ўсё пайшло адтуль. Пасля быў малады фронт, розныя арганізацыі, у тым ліку зараз я з'яўляюся рэгіянальным каардынатарам Еўрапейскай Беларусі. То бок я лічу сябе ўжо даўнім беларускім палітыкам. Глядзіце, а наколькі я разумею, вы выпускніца Берасцейскага універсітэта, так? Так. Як ён правільна называецца? Імя Пушкіна зараз? Зараз імя Пушкіна, але на той момант, калі я вучылася, гэта проста быў Берасцейскі дзяржаўны універсітэт. Вы выкладчыца гісторыі беларускай? Ці проста гісторыя? Настаўніца гісторыі. Ага. І я правильно разумею, што как-то крышачку мець дачыненне да прафесіі у вас атрымалася вельмі коротка? Так, на жаль, бо як скончыла універсітэт менавіта ў той час, калі ўжо Беларусі пачалося ламаць усё. То есть заціскаць усё беларускае, перакрываць кісларод тым людзям, якія гэтым займаліся. І я трошкі паспела толькі папрацаваць, і то не па сваёй спецыяльнасці ў беларускім ліцэйскім класе. Вось папрацаваўшы там ці паўгады, ці колькі клас гэты быў знішчаны, зачынены, як і сам беларускі ліцэй. І з таго часу я на гэты рэжым, бо было зразуменне, што беларускай дзяржавы проста ўжо, на жаль, не існуе, што гэта проста фікцыя. Вось. Працуючы, так бы мовіць, ускосна на дзяржаву, аўтаматычна ты атрымліваешся, працуеш на гэты рэжым. Бо нават у школе ты мусіш трансляваць тыя установкі ідэалагічныя, якія будзе накідваць рэжым. Я гэта ніякай меры не збіралася, ступені не збіралася рабіць. Вось. І таму я проста не залежала ад гэтага рэжыму, чым я яму вельмі ўдзячная, што ён у свой час, так бы мовіць, не даў мне доступ да гэтых сваіх працаў бюджэтных, так і іншых. Я просто навучылася самастойна выжываць без яго. Як гэта адбылося? То бок я правильно разумею? Магчыма, я драматызую, вы мяне паправце, калі ласка. Адрэдагуйце мае думкі, што вы даўным-даўно ў палітыцы, і праз гэта вы сталі непажаданай яшчэ там у мінулым стагоддзі. І атрымліваецца, што па спецыялізацыі прафесію вам проста не давалі, то бок ісці настаўніцтва. Так. Просто было ўжо зразумела, што няма нават чаго і прасіцца туды, бо быў забарона КДБ на заняццю працы маёй. Быў такі прыклад, што я, напрыклад, прыйшла ўладкоўвацца ў садочак, просто ў садочак, выхавацелькай.
Заўжды гэта праблема, заўжды не хавае выхавацеля. Такая праца, на якую не шмат хто ідзе. І яны былі такія шчаслівыя, гэты садочку, што все, мы вас бярэм, так афармляем. Это было раніцай. У абед тэлефануюць, ну, прабачце, нам патэлефанавалі, мы вас не можам узяць. Вось. І так вось пару разоў праз гэты прайшоўшы, проста разумееш, ну, навошта лбіцца лбом аб сцену. Трэба навучыцца жыць самастойна. Пры гэтым у вас сям'я, на што вы жылі? Сорі за інтымнае пытанне, але проста цікава. Падпрацоўкамі, рознымі падпрацоўкамі мы жылі. Я некаторы час працавала ў Польшчы, ось. Муж таксама. Ну, мы жылі такім жыццём, якім жылі шмат хто з беларускіх актывістаў. Мы не назапасілі нейкіх там багаццяў, кватэраў, машынаў. Ось, але як бы... Але не прадалі сваю душу за гэта. Што за падпрацоўкі, калі не сакрэт? Муж падпрацоўваў на будоўлі, там яшчэ нейкімі такімі разовымі працамі. Я працавала рэпетытарам. Наколькі я разумею, у вас гісторыя і польская мова у вас таксама ёсць? Так, ёсць польская мова. І пры гэтым, то бок, атрымліваецца, што вы, умоўна кажаце, тут адбудавалі, зарабілі на нейкі базіс, каб жыла сям'я, і ідзем рабіць палітыку. Так. Як чалавек у там перабудову, у такое ліхалецце гэта беларускае, калі там все мянялася, зацікавіўся палітыкай? На гэта пытанне адкажу так, што палітыка, можа, я тады яшчэ не разумела, што гэта менавіта палітыка, але вось такое жыццё людзей, грамадства, якія працэсы, што адбываюцца, прычыны, следствы гэтых працэсаў, гэта мне было цікава яшчэ з дзяцінства. Калыханка не падабалася? Так, не то, што падабалася, але яна была мне менш цікавая, чымсьці, напрыклад, у маім дзяцінстве была такая міжнародная панарама. Савецкая, такая прапагандовая панарама, але яна мне падабалася, бо, па-першых, гэта быў нейкі свет адрозны ад Савецкага Саюза. Я ўбачыла, што ёсць не толькі Савецкі Саюз, это яшчэ разуменне такое дзіцячае, што ёсць іншы свет. У гэтым іншым свеце людзі там не ходзяць на гэтыя парады, яны там не спяваюць тыя ж самыя песні, то бок. І паступова праз нейкія кніжкі потом пайшлі чытанні. Разуменне таго, што я жыву ў дзяржаве, якая, ну, мы з ёй па розныя бакі з гэтай дзяржавы. То есть Савецкі Саюз. Было, канешне, вельмі узнёслае у мяне ў падлетка пачуццё, калі ён распадаўся, гэта таксама ўсё адбывалася на маіх вачах. Все гэтыя працэсы. Ну, і разуменне, што вось Беларусь — это твая краіна, якую трэба адбудоўваць, будаваць. Сорі, што мы вяртаемся зноў калонію. Я так разумею, што жанчыны, якія ў Беларусі знаходзяцца ў зняволенні, мусяць працаваць. Так, гэта асобная вельмі вялікая тэма, якую б я хацела ўзняць, што фактычна вось гэты рэжым акупацыйны, ён зрабіў з беларускіх зняволеных такая дармовая рабсіла. І гэтыя крымінальныя справы, яны ёсць камерцыйная зацікаўленасць рэжыма, каб у Беларусі было як мага больш крымінальнікаў. Так. Крымінальнік — это равно дармавая сіла. Больш таго, у сувязі з падзеямі, тая ж агрэсія на Украіну з боку Расіі. Увогуле беларускі зняволеныя, яны ператвораныя ў рабоў военно-прамысловага комплексу Расіі. Бо на той фабрыцы, гэта РУП-4 называецца афіцыйна, цалкам абшываецца расійская агрэсія ва Ўкраіну. Шыюцца вайсковыя строі, шыюцца насілкі, шыюцца заплечнікі, шыюцца такія камуфляжныя сеткі, шыюцца патранташы. То бок цалкам абшываецца. І гэта лік, гэта не 100, не 200 камплектаў. Лік ідзе на сотні тысячаў паставак гэтай формы менавіта ў Расію. Вось на той, напрыклад, у тым інтэрв'ю, якое са мной рабілі прапагандысты, там на кадрах бачна штаны. Так. Гэтыя штаны паступілі з Масквы, адмыслова распрацаваныя былі ў Маскве, як нам казалі... Як узор, так? Так, як казалі супрацоўнікі гэтай фабрыкі, што в маскоўскіх лабараторыях для вас разработалі эти штаны. Вот. З Расіі была прысланая тканіна, тым адмыслова там 20 нейкіх прапітак было у гэтай тканіны.
жанчыны, якія ўжо даўно ў гэтай калоніі шыюць, яны казалі, там ёсць такое паняцце, што вось на пашыў пэўнай вопраткі даецца там нейкія секунды называецца вось. І што гэта ўпершыню такая вялізная колькасць секундаў, там яна вынасіла дзесьці амаль 6 гадзінаў, вось калі суміраваць гэтай секунды, яна 20, ці то штосьці паміж 22 тысячамі і 23 тысячамі секундаў на пашыву з гэтых штаноў толькі, да штаноў яшчэ была куртка. Вось, і ўсё гэта называлася касцюм баявой інтэгріраваны з інтэгріраванай защитай лакцей і кален і з камплекта БКСО. На этыкетцы было напісана. Я так разумею, што вы ад гэтых абрэвіятур уже ніколі не пазбавіцеся, так? Так, гэта я запомніла на ўсё жыццё. Ось, накаленнікі, налакотнікі вырабляла нейкая беларуская фірма, ну, можа, просто геаграфічная, яна змесцілася ў Менску, назва гэтай фірмы была Антэнея. Антэнея.ком. І дзесьці ў Менску яна мае офіс. Ось, і такіх прыкладаў, то бок, Расія выгадна, таму што шыць фактычна бясплатна. Калі такі строй каштуе там каля 1000, напрыклад, адзін строй там ад 700 рублёў до 1000 вымяраецца ў беларускіх рублях, то жанчыны шыюць гэта, атрымліваючы за шыццё па 5, па 10 рублей. То бок, уявіце, наколькі гэта выгадна. У дзень ці ў месяц? У месяц. У месяц, так. Былі, канешне, заробкі там і ў 2 рублі, былі заробкі там у 70 копеек. Гэта пры тым, што акрамя прымусовых 8 гадзінаў працы задаюцца такія нормы выработкі, калі які чалавек проста не ў стане зрабіць за гэты 8 гадзін. І таму добраахвотна прымусова жанчын вымушаюць хадзіць у так званыя разнарядкі. Вось, і тады працоўны дзень ён можа павялічыцца до 12, до 14, до 16 гадзінаў, і яшчэ часцяком практыкуецца працаваць у нядзелі. То бок чалавек нон-стоп, ён шые і шые. Просто ўжо на мяжы там фізічных сілаў, слепне, глохне. І за ўсё гэта ён атрымлівае капейкі. Я правильно разумею, што вы былі ў нейкім такім добрым атрадзе, то бок тыя, хто выконваюць сваю працу вельмі добра. Там ёсць такая градацыя, як бы ёсць атрад нішчы, жабрацкі атрад, дзе нікога, нічога няма, яны знаходзяцца у больш дрэнных умовах, побытавых. А ёсць такія вось атрады, які мяне змясцілі менавіта пад гэта інтэрв'ю, так бы мовіць, узорна-паказальныя. Там ужо і людзі з нейкімі рэчамі, то бок тыя, каму могуць там дасылаць родныя, напрыклад. Вось, ну, не такія, скажем так, ужо... Не жабракі. Не жабракі, не зусім ужо спіўшыся. Вось. І, адпаведна, канешне, як бы на фабрыцы такому атраду дастаецца як бы больш высокааплачваемая праца. То есть... А чаму? Это ж не паказчык кваліфікацыі гэтага атраду? Гэта спосаб адміністрацыі раздзяляе властва. То бок чалавек, калі ты адміністрацыі спадабаўся, цябе змяшаюць у лепшыя умовы, даюць мажлівасць там матэрыяльна лепш сабе пачувацца, лепш зарабіць. Як толькі штосьці, цябе змяшаюць адразу там, дзе ты і зарабіць не можаш, і побытавыя умовы хоць вешайся. То бок гэта ўсё-такі маніпуляцыя ўнутры вось гэтай жаночаму, так бы мовіць, гэтага калектыву. Я чуў гісторыю пра тое, што вы адмаўляліся ад працы. Так. Ці было гэта? Нават не тое, што адмаўлялася ад працы, я называла... Бо адмовіцца ад працы, гэта азначае патрапіць у ШЗА. Так. І ты гэта разумееш. Але я адразу пазіцыянавала сабе, што гэта праца прымусовая, што я паліцняволеная. Вось, і гэтую працу я вымушана выконваць пад пагрозай нейкіх фізічнага пакарання. Браць грошы для мяне за гэтую працу ганебна. То есть я казала нават, я адмаўлялася, я буду хадзіць, я буду шыць, я не магу ад гэтага адмовіцца, бо гэта адразу ШЗА. Можаце не налічваць мне заробак. Ну, для іх гэта для адміністрацыі таксама быў такі. Яны проста былі разгублены, ніколі з такім не сутыкаліся, штосьці там прабавалі вам сказаць, што мы не можам там, ну, просто прымусова мне гэты заробак налічвалі, смешныя гэтыя капейкі. Але паўсюль я казала, што праца прымусовая, што прыйдзе час, і я буду падаваць скаргі на прымусовую працу. Што за кейсы, калі вы адмаўляліся?
Я не адмаўлялася ад працы. Я чуў нейкую гісторыю пра тое, што вам адмыслова, менавіта вам, падсунулі вось той кавалак формы, дзе напісана міліцыя, ці нейкія шэвроны былі. Я разумела, што гэта спецыяльна робіцца, гэта не толькі мне. Гэта яшчэ Усім палітычным, так? Так, гэта яшчэ на Антошкіна яны пачалі практыкаваць такой псіхалагічны ціск, псіхалагічнае катаванне. Так, я Калі правильно падсоўваюць, менавіта вось гэты там шэвроны міліцыя, ці вось гэты, што там на рукаве нашыўкі, становіцца, здымаюць гэта на камеру, як ты шыеш. Вось гэта такое. І ты разумееш, што ты мусіш гэта проста прышываць, так бы мовіць, з ненавісцю. В руках, в галаве. Таму што яны толькі чакаюць, як ты адмовішся. Яны гэтага толькі чакаюць. Гэта проста, ствараеш для іх зручны... Ім не трэба штосьці выдумляць, каб цябе кінуць у шыза, ты сама гэта даеш ім в рукі. Такі рычаг. Ну, і вы вымушаны былі пагадзіцца, наколькі я разумею гэта. Фізічнае катаванне, псіхічнае катаванне было вымушанае, так. Вы працягваеце заставацца грамадскай каардынатаркай Еўрапейскай Беларусі. Так. Якія у вас планы? Какие творческие планы? На маім календары 20-й год. І таму мне застаюцца тыя ж самыя планы і мэты, якія мы, беларусы, не дарабілі ў 20-м годзе. Я думаю, што ў кожнага чалавека, які з'ехаў на волю, але які марыць вярнуцца ў Беларусь, прынесці в Беларусь гэтую волю, таксама мусіць быць на календары 20-й год і тыя мэты, якія мы не дарабілі. Ці плануеце вы синхронизовать свой календар на якім 20-й год з 25-м? Потому что абставіны все ж таки, пагадзіцеся, я думаю, што вы ўжо разумееце, вельмі памяняліся. Безумоўна, што вось тое хаджэнне па коле беларусаў 30 год, дарэчным, недарэчным нельга назваць, але мы просто зайшлі ў тупік з тымі метадамі, што мы дзейнічалі на працягу гэтых 30 год. Мы просто дазволілі вось гэтаму гнайніку на целе Беларусі, лукашызму разбухнуць і зацвярдзець. І гэта спрычынілася там да праблемы ў самой Беларусі, і ў нейкай ступені, можа, мы ёсць вінаваты нават у той вайне, якую Расія разгарнула ва Ўкраіне. Ёсць у гэтым, на жаль, і віна беларускага народа таксама. Таму што калі б мы гэты лукашызм апанавалі на пачатку, ён бы не стаў прыкладам для іншых дыктатараў. Все нормально, фальсифікуеш выборы, але нічога з гэтага. З табой працягваюць, так бы мовіць, вітацца за ручку, гандаль працягваецца. А чаму б і не, думаю, там нейкі умоўны Назарбаев ці умоўны там Янукович. Чаму б не... Я таксама хочу так, як Лукашенко зрабіць. Мы бачым, ва што гэта вылілася. І, канешне, не было б гэтага плацдарму для Расіі, які ператварыла Беларусь у некую свою сакральную такую вотчыну, дзе размяшчаецца і войскі, і адпрацоўваюцца ўсіх тэхналогій, так бы мовіць, задушэння грамадства. Я сутнасна з вами згодны, але ўзнікае пытанне вечнае, што рабіць? Я не магу быць разумнейшая за ўсіх. Безумоўна, просто цікава. Скажыць, што вы не вырашылі, я зараз такая тут прыйду, все праблемы адразу разрулю і вызвалю Беларусь. Не, канешне. Але трэба беларусам просто падымацца на новы ўзроўні. Гэта змаганне супраць лукашызма. Мы мусім разумець, што гэта змаганне супраць Расіі. А Расія гэта самы бязлітасны такі драпежнік у гісторыі чалавецтва. Беларусь раз за разам праходзіць тое, што іншыя народы Еўропы, калі мы адносімся да еўрапейскай цывілізацыі, прайшлі ўжо там 100-200 год таму гэта нацыянальнае вызваленне. Мы раз за разам спрабуем гэтае нацыянальнае вызваленне сабе здабыць незалежнасць сваёй краіны. Але гэтыя 600 кіламетраў бліжэй да эпіцэнтру, бліжэй да гэтага Мордара, яны проста выявіліся такімі ракавымі. 600 кіламетраў бліжэй выліваюцца ў тое, што мы на 150, на 200 год мы пазней здабываем, ці ўвогуле прыходзім да думкі, што трэба здабыць незалежнасць сваёй краіны. Маё бачанне, што, канешне, трэба выходзіць з гэтага тупіка, гэта значыць зусім іншыя метады. Нам, беларусам, трэба ствараць сістэмную барацьбу, інстытуцыянальную барацьбу. Тобі гэта мусіць быць трыбунал, безумоўна.
Гэта мусіць быць свае арганізацыі, якія будуць займацца крымінальнымі справамі. У тым ліку крымінальнай справы там, якім чынам Лукашенко патрапіў, чаму менавіта Лукашенку расіяне выбралі са спісу патэнцыйных, так бы мовіць, прэзідэнтаў. Бо, безумоўна, спіс быў, не адзін Лукашенко такі унікальны. Але я думаю, што там была нейкая галачка насупраць, што это абсалютны падонак. І плюс узрост. І, безумоўна, што Расія пралічвала, што абсалютны падонак, да яшчэ такі малады, не стары, як все гэтыя камуністы, і біялагічныя працяглы жыцця Лукашэнкі, безумоўна, што яны пралічвалі, што ён пражыве там яшчэ 30-40 год. І... То бок вы лічыце, што вся беларуская дыктатура спрадзюсавана Расіяй з такім разлікам? Яна не спрадзюсавана, гэта была акупацыя. Гэта была акупацыя, якую Еўропа, на жаль, проста прамаргала. А мы бачым, што існаванне Расіі ў розных відах імперыі – гэта імперыя, агрэсія, параза, назапашванне рэсурсаў для новага рэваншу. І вось мы прайшлі ад распаду імперыі да новага рэваншу, тое, што мы бачым. І гэты рэванш Расія пачала, на маю думку, менавіта з Беларусі. Бо 91, 92, 93 год Расія яшчэ ў каматозным стане, так бы мовіць. Но вось гэты рэфлекс хапнуць у першую чаргу самую стратэгічную тэрыторыю Беларусь, ён спрацаваў у Расіі нават у такім стадзе заняпаду. І Еўропа, на жаль, гэта ўсё прагапіла. Станаўленне гэтай першай дыктатуры, гэта першы крок да аднаўлення гэтай імперыі, першы крок для рэваншу. Для мяне Беларусь, тое ж ЛНР, ДНР, тая ж Лугандонія, якую Расія склепала на 20 год раней у 94 годзе. Таму казаць, што Лукашенко там некі... Гэта марыянетка. Гэта марыянетка, якая найбольш, так бы мовіць, пасавала Расію на той момант з гэтага спісу. Чаму вы лічыце, што перамовы з ім – гэта адсутнасць самапавагі? Тут не гаворка аб самапавазе. Бо калі я чую слово, што давайце перагорнем старонку, якую старонку мы збіраемся перагартваць? Фальсіфікацыі гэтыя страшэнныя, гэты ціск на людзей, прабачце мяне, забітыя, параненыя, просто згвалчаныя, людзей, якія сталі інвалідамі, калекамі, людзей, якія сотні тысячаў беларусаў, якія мусілі з'ехаць. І давайце перагорнем, давайце забудзем гэта. Калі мы гэта забудзем, бо не першы раз паўтараецца сітуацыя. Не першы раз. 20-й год, ён быў у 2001 годзе, і 6-й год, уже я не кажу пра 10-й год. Все гэта было, і кожны раз гэтая старонка перагортвалася. І калі зноў пайсці вось на гэта, па-першае, гэта, з усіх бакоў гэта неэтычна. Гэта нельга такое дараваць. Гэта нельга дараваць. А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Дзе апісваецца дыягназ мазаічнай псіхапатыі, якую там псіхіятр паставіў Лукашенку яшчэ там даўным-даўно. Праўда, на дыстанцыі? На дыстанцыйна, але гэта было відавочна. Гэта нават было відавочна людзям, не маючым медыцынскай адукацыі, што у чалавека з галавой не ўсё ў парадку. Так. Вось у падручніку псіхіятрыі даецца, апісанне гэтай хваробы. Што чалавек з такім дыягназам, любы крок насустрач, ён успрымае як праяву слабасці і як дазвол самому сабе пераходзіць на чарговы віток гвалту з гэтай сваёй псіхіятрыі. А цяпер уявіце, што гэта цэлая сістэма, што мы маем, што дыягназ мазаічная псіхапатыя не толькі ў Лукашэнкі, гэта дыягназ цэлай сістэме, гэтага лукашызма дыягназ. Бо тут можна казаць, што псіхічная хвароба, яна заразная. Лукашенко проста распаўсюдзіў гэтую свой псіхоз, ён на шмат людзей распаўсюдзіў. Чаму яны пашлі за ім? Ці таму, што яны былі нейкія латэнтныя там псіхапаты, ці з нейкіх меркантыльных поглядаў. Але атрымалася так, што ён сканцэнтраваў вакол сабе всю гэтую сістэму подласці, хлусні, гвалту. То бок, калі мы пойдзем насустрач гэтай сістэме, гэта сістэма не ўспрыме наш крок, как праяву там, скажем так, шляхетнай
шляхетны ўчынак, што вось мы ідзем вам на крок для таго, каб вызваліць людзей. Вы так же думалі, калі знаходзіліся за кратамі? Не. І в якім сэнсе вы кажаце? Ну, то бок, зараз у вас ёсць думка, вы зараз, дзякуй Богу, вы ў бяспецы. Калі вы былі за кратамі, вы думалі так же, што ніякіх перамоў з Лукашэнкам? Канешне, абсалютна так же. Абсалютна так же, я думала. І я ведала, што калі мне ўдасца вырвацца, я буду вось гэтую кропку гледжання сваю просто паўсюль крычаць аб гэтай кропцы гледжання. Таму што, яшчэ раз вярнуся да гэтай параўнання псіхапата з сістэмай псіхапатычнай. Калі гэтая старонка будзе перагорнута, гэтая сістэма проста перайдзе на наступны віток гвалту. Яна разумее, што гвалт, што тактыка гвалту, тактыка подласці, тактыка нахабства, яна спрацоўвае, яна цудоўна спрацоўвае. Тактыка вось гэта ператварэння Беларусі ў біржу закладнікаў, яна цудоўна дзейнічае. І гэта значыць тое, што калі ў кароткатэрміновай стратэгіі, можа быць, вызвалены будуць палітвязні, але доўгатэрміновай стратэгіі, вся Беларусь застаецца ў закладніках, і гэтая сістэма застаецца ў Беларусі, это значыць, праз некалькі год мы будзем мець зноў все тое ж самае паўторыцца. Дзейнічаць трэба так, каб гэта спынілася. Колькі, як вы думаеце, за кратамі знаходзяцца жанчыны, якія, як і вы, гатовы ісці да канца? І якім пакуль яшчэ не так пашчасціла, як вам? Таму што, наколькі я разумею, вы лічыце, што гэта збой сістэмы, што вас выпусцілі? Мажліва, так. 3 чалавек я ведаю дакладна. Як выратаваць іх? Вольга Майорова, Вікторыя Кульша і Алена Гнаўк. Цвёрда ведаю, што гэтыя 3 жанчыны пойдуць да канца. Як іх выратаваць? Ціск на гэты рэжым, гэта мусіць быць не толькі іх, трэба выратоўваць всіх. Безумоўнае і неадкладнае вызваленне палітзнявольных. Безумоўнае. Это значыць мараторый на захоп наступных закладнікаў. Это значыць, як это робіцца, абвяшчаецца палітычная амністыя. Гэтых 2 рэчы трэба патрабаваць. Дамагацца ад рэжыму. А не так, што там 3 вызвалілі, а 30 зноў захапілі. Гэта адбываецца. Вызваляецца тыя, у той жа час саджаецца гісторык Ігор Кузнецоў, яшчэ некалькі чалавек саджаецца такіх вядомых, а колькі невядомых. Скажыце, калі ласка, цынічна будзе гучаць. Ці быў у вас нейкі вольны час паміж ПКТ, ШЗА, працай, атрымліваецца, і здзекамі над вамі? Ці быў ён? Здзекі яны былі ўвесь час. Ці знаходзілася я ў ШЗА, ці ў ПКТ, ці нават гэтыя некалькі дзён, якія мне проста выпускалі, так бы мовіць, прадыхацца, праветрыцца. Здзекі былі ўвесь час. І асноўны здзек, што ты разумееш, што ў любы момант яны могуць прыйсці, сфабрыкаваць новае гэтае парушэнне. Увесь час ты встаеш, кладзешся з гэтай думкай, калі яны прыйдуць, што яны прыдумаюць. То бок любы твой крок яны могуць выкарыстаць. Маўчыш ты, кажаш, ходзіш, сядзіш, стаіш, могуць выкарыстаць усё. Пастаянна пад такім псіхалагічным ціскам знаходзішся. Ваш муж у адным з інтэрв'ю распавядаў, што вы вельмі любіце чытаць і там ледзьве не всю абласную бібліятэку прачыталі. Ці была у вас магчымасць чытаць за кратамі? Так, гэта было такое, так бы мовіць, такая ўнутраная міграцыя, што проста береш кніжку, дзесьці сядаеш, дзе няма, дзе да цябе ніхто не падыходзіць, ты ні да каго не падыходзіць, проста адгароджваешся кніжкай. Што вы прачыталі не ведаю, самае яскравае з успамінаў, менавіта букіністычных? Для мяне адкрыццё было такое, што я прачытала творы Міхаіла Веллера. Там увогуле упершыню так бы даведалася, што ёсць такі пісьменнік, такі філосаф. І для мяне проста ведаць, ёсць такія кніжкі, што чытаеш і падпісваешся амаль пад кожнай кропкай. І для мяне было такое адкрыццё, яго ёсць такая кніга, называецца «Касандра». Там ягоныя філасофскія разважанні, і у тым ліку там былі такія разважанні на геапалітыку. Кніга была напісана яшчэ ў канцы 90-х. І гэты чалавек там спрагназаваў, што будзе вайна паміж Расіяй і Украінай, што Расія нападзе на Украіну. Што это за экстрэмісцкая літаратура? Дзіўна, што так, і ўвесь час там таксама так цікава. Проста замаўляеш пэўных аўтараў і чакаеш, ці прынесуць табе гэтага аўтара. Замаўляеш Салжаніцына. Прынеслі.
Потрапила тобі книжка Гінзбург. Євгенія Гінзбург «Крутий Вона про маршрут». етапи писала, Так, так. ось. Я прочитала. Просто читаєш, і так само все, а маш то одно в одно. Що відбувалося там у 30-ті годи, 20-го століття, що відбувається зараз. Замовляєш Акуніна не приносять. Хоча год тому, наприклад, приносили. І думаєш, ага, щось це таке відбулося, чому перестали приносити Акуніна? І після довідаєшся, що Акунін з'їхав з Росії, так не згодний з нападом, з агресією. Ага, ось чому нема Акуніна. То букви такі ось. По ускосних таких Так, признаках познаєш, що там відбувається. амаль що все по ускосному довідаєшся, бо на просто нічого довідатися неможливо. Я читав інтерв'ю, коли не помиляюся, неназваної колишньої полізнявольної, яка сказала, що ви у турмі навіть нейкую колежанку вучили чомусь. Тобто проводили з нею занятки, я не ведаю по історії, типа, чому, що за історія? Там був такий невеликий... Аліна її звали, коли не помиляюся. Так, гэта была жанчына, там у гэтых месцах шмат людзей з базавай адукацыяй. То бок яны нават, напрыклад, яны скончылі только 9 класаў. І вось ім як бы прапаноўваецца давучыцца па школьных падручніках, ім прапаноўваецца давучыцца до 11 класа. Та, і была такая одна жанчына, ось, яна, па-моему, здаецца, ці не з Беларусі была, ці што, і ёй трэба было дапамагчы з беларускай мовай па твору Васіля Быкова, вось, напісаць сачыненне, і я як бы ёй дапамагала гэта зрабіць. Цікавы досвід? Конечно, цікаво. Чому? Конечно. Тому що одно, якби, коли ти дітей вчиш, а друге, коли ти вчиш дорослого чоловіка, причому дорослий чоловік, який має такий ось досвід, ось цей туремний досвід, бо вона там вже доволі протяглий час знаходилася у туремних умовах. Тобто у їх вже такі своєособливі там сформувалися погляди на життя, там, на чоловічі взаємоодносини. Вона там прапановувала за гэтае сачыненне там нейкі там гарбату, каву, там яшчэ цукеркі, цыгарет. І кажаш, нічога не трэба. Дзякуй, я дапамагу вам просто так. Ось. І для іх это таксама такі разрыв шаблона, што можна штосьці зрабіць бескарысна просто так. Бо там гэта адсутнічае практычна. Окей, я таксама читал одно из интервью, там по-русски. Однажды у меня состоялся разговор с заместителем начальника колонии Станиславом Ковалевым. Ведаете такого? Так. На жаль. Я спрашивал, зачем вы так давите на Полину Шаренда-Панасюк? Неужели можно так мучить женщину, которая у вас в плену? И он говорит, а ты знаешь, что она мне сказала? Она сказала, до встречи в музее карателей. Что за история? Гэтага чалавека я ведаю, не ведаю, ці дакладна такая размова адбылася. Вось ім ці зменыта з гэтым Кавалёвым, ці гэта адбывалася такая з іншымі, бо я казала ім так, што будзе трыбунал, і мы з вами сустрэнемся на гэтым трыбунале. Все тое, што вы робіце, будзе музей дыктатуры ў Беларусі. Я спадзяюся, што мы з вами сустрэнемся ў гэтым музеі. Калі так, вось у такім плане я казала і не толькі Кавалёву, практычна ўсім. Як яны рэагавалі на это? По-рознаму. Адных это раз'юшвала. Іншыя так, ведаеце, так посміхаліся. Ну, вось такая там дурница, вось, мы ж навсегда, за нами ж Россия, ничего нам никогда не будет. Вот, приклад сталинских карников, катов сталинских, якія памерлі персональными пенсионерами в своих ложках. Яны для сябе прагназуюць гэтую ситуацию, что под российским парасонам им ничего не будет. Ось, адпаведна, такое ставленне, что вы тут штосьці думаете, плануете, ничего вы нам не зробіце. Скажи мне, Каласки, я не так давно поглядел интервью Вадима Ермашука, колішняго палізнявольна, дзе ён распавядаў так адмыслова пра нізкі статус. Ці ёсць нешта такое ў жаночых калоніях? Не, напэўна, у жаночых калоніях такога няма, бо у жанчынаў трохі іншы спосаб самаарганізацыі. Я не психолог, я не социолог, але тое, што я паспела пабачыць, для жанчынаў вельмі важна, так бы мовіць, чалавеку, у якога штосьці ёсць. Там ёсць, напрыклад, касметыка, там нейкія панчохі, там шкарпэты, то есть дадатковыя рэчы, якія можна выпрасіць, там вымець. Вось. І калі ты ёсць, калі у цябе ёсць гэтыя рэчы, то у цябе суперстатус там. Всё, ты там просто Ілон Маск на фоне ўсіх астатніх.
Вось. І нізкі статус у тых, у каго нічога няма. Так все выключна фінансава. Не фінансава, матэрыяльна, бо маёмасна. грошаў там маёмасна. То есть у жанчын у іх больше па маёмасці ідзе. Такого, што там ёсць, канешне, там пэўна катэгорыя так званых, ну, вось гэта, як іх там называюць. Не памятаю нават якіх-то. Ну, ёсць там спецыфічны выраз, як іх называюць. Да, ёсць як бы грэблівае стаўленне такое, што вось яны там такія, сякія, а я ніколі, а я нармальна. Ну, то это вызначае... Але няма, напэўна, такога, як у мужчын, што вось там я побач з ім не сяджу. То есть гэтага няма. Там і сяджу побач, і гарбату п'ю, і все астатняе гэта ёсць. Окей, то бок гісторыя пра там, не ведаю, гвалт над сваімі дзецьмі, што у мужчын аўтаматычна вызначае там нізкі статус, у жанчын ты можаш проста сядзець з ёй там у сталовай побач, так? У жанчын гэтага няма, я не назірала такога. Самае жудаснае злачынства, якое вы сустрэлі, пакуль вось ездзілі па пенітэнцыярнай сістэме Рэспублікі Беларусь? Я не разрознівала гэтых жанчын па тых злачынствах, пад якімі яны сядзелі, бо па-першае, ведаючы, так бы мовіць, узровень фабрыкацыі ввогуле крымінальных справаў, не толькі ў адрозненні да палітзняволеных, і што там напісана, з гэтым трэба ставіцца, з дыстансам трэба ставіцца да тых крымінальных справаў, пад якімі жанчынамі знаходзяцца ў гэтых месцах. Таму для мяне яны былі ўсе нешчасныя жанчыны. Забойцы, ну, большасць забойцаў гэта тыя жанчыны, якія цярпелі хатніх здзек, гвалт, якіх там збівалі 10-20 год, і якія ў пэўны момант проста не вытрымалі, схапіліся за нож. Ось. Як іх разглядаць, як забойцаў ці як ахвяраў? Таксама вялікае пытанне. Таму ў мяне не было такога разрознення, што ты вось такая, а я там, значит, белая, чыстая, пушыстая. Вось. У мяне не было такога разрознення да жанчынаў. Для мяне яны все былі нешчасныя беларусы, беларускія, якія апынуліся ў гэтых месцах, у тым ліку і не толькі таму, што яны там дрэнныя, напрыклад, але шмат у чым дзякуючы той сітуацыі, якой апынулася Беларусі, знаходзіцца ўжо 30 год. Бо калі б не было Лукашэнкі, у іх мог бы скласться зусім іншы лёс. Вось, і гэта ў мяне было такое разуменне. Таму я да ўсіх ставілася роўна, я не выдзяляла кагосьці. Мы прайгралі? Не. Чаму? Таму што ёсць людзі. Мы не прайгралі таму, што ў 20-м годзе людзі выйшлі з зброі. Яны выйшлі з кветкамі. Вы за тое, каб выйшлі са зброі? Вы ведаеце, я за тое, каб было беларускае войска. Беларускае войска, якое атрымала ўжо баявы досвед. Ісці з кветкамі супраць вар'ятаў, у якіх узброены проста да зубоў. Ну, мне здаецца, гэта не тая тактыка. Гэта тактыка, яна не дае тых мэтаў, якія мы ставім перад сабою. Тут пытанне зноў жа, як будзе вызваленая Беларусь. Там, ці ўзброеным шляхам, ці гэта будзе нейкі проста, ну, там, крах Расіі, адпаведна, крах вось гэтага марыянеткавага рэжыму. Тут розныя пытанні, але ідэя Беларусі, яна ўжо ёсць. Яна ёсць у нашых сэрцах. Просто дзяржава Беларусь зараз у нашых сэрцах. Тая Беларусь, якую мы хочам пабудаваць, аб якой мы марым, яна трошкі ў кожнага свая, але безумоўна, што гэта Беларусь без гэтай хлусні, без гэтага прымусу. Ну, это нармальная краіна там, скажем так. Окей, вы калі выйшлі на перрон, это мне падаецца, што ў вашым выкананні это самае цяжкае відэа, таму што бачна ваш стан, вот, такі на электрызоўнай, на перроне Віленскага вакзала вы сказалі «Жыве Беларусь». Чаму першая ваша фраза? Чаму менавіта так? Таму што нарэшце я вярнулася да беларусаў, у той асяродак да тых людзей, я ўбачыла гэтых людзей, гэтыя сцягі, гэтую пагоню, я проста уяўляла все гэта, што я праз гэта прайду, і гэта так будзе. Будзе такая сустрэча там. Яна не была візуальна так уяўляеш, што калі я выйду, гэта ўсё будзе. Пасля 4 гадоў... І мы выстаялі, мы не зламаліся, мы вось ёсць. Мы ёсць. Пасля 4 гадоў катаванню, пасля таго, як вы кажаце, ну, і яно вельмі падобна на то, як вас спрабавалі проста знішчыць, вы лічыце, што Беларусь жыве? Канешне. Чаму? Таму што, яшчэ раз паўтараю, што ёсць людзі. Людзі, якія гатовы ісці за Беларусь, якія гатовы аддаваць ці укладаць у гэтыя сродкі, якія гатовы... Это не ходзіць толькі о грошы.
гатовы ахвяраваць сабою дзеля Беларусі. Мы с вами... Для мяне гэта паказчык, што Беларусь жыве. С вашего суда. У меня текст был по-российски, я его нашел. Обвиняемая, есть ли вопросы? Вам не стыдно? Поинтересовалась Шаренда Панасюк у судьи. Скажите, ласка, ці ім сорамна? Што мяне радуе ў сітуацыі, беларускай сітуацыі, тое, што Лукашенко, ён як магніт прыцягнуў, сканцэнтраваў, акумуляваў вакол сабе ўсіх негадзяев Беларусі, скажем так. Того, што не трэба шукаць, вы ведаеце месца, дзе яны знаходзяцца, так? Ён вакол сабе сканцэнтраваў усіх негадзяев. І, на жаль, гэтым негадзяям не сорамна. Окей. Ім можа быць страшна, але ім не сорамна. Вы не можете задавать вопросы суду. Вопросы к свидетелю. Вы задаете снова пытание. Вам не стыдно? Спросила Полина у свидетеля. Вопрос снимается. Совесть есть. Вот тут. Ці ёсць у іх сумленне? Ну, якое сумленне у іх можа быць, калі сумленне здадзена на склад у абмен там, на форму, на берцы? Окей. Вопрос снимается, говорит судья. Как в глаза родственникам будете смотреть? Як яны будуць глядзець у вочы сваім родным? Яны думаюць, што яны будуць глядзець з гонарам у вочы сваіх сваякоў, бо яны забяспечылі сваім сваякам добрае, камфортнае жыццё. У іх ёсць, канешне, такі страх, што гэта калісьці ўсё скончыцца. Але зноў жа, пад гэтым расійскім парасонам яны думаюць, што яны будуць вечна гэта. То есть у іх ёсць такая фраза, што Лукашенко будет вечно. Вы на суде зладзілі перформанс. Так. Лукашенко убывай. Все мы ведаем, что мелася на увазе. Філасофскае пытанне. Калі убудзет все ж таки ён? Гэта залежыць ад нас, ад беларусаў. Вы... Таму што, можа, напрыклад, ён фізічна можа убыць. Але справа не ў Лукашенко, справа гэтай сістэме. На яго месца Расія знойдзе кагосьці іншага. Таму убываць трэба гэтую сістэму, гэтую залежнасць ад Расіі трэба убываць. Як у гэтай сітуацыі не апускаць рукі? Скажыце, ласка. Ці ёсць у вас нейкі рэцэпт? Потому что, погодите, вы ці адчуваеце вы, дарэчы, што у вас какие-то вот, не ведаю, тэмпература іншая, настрой нейкі іншы, што вы з таким тэмпераментам, зараджанасцю максімальнай, што давайте далей ціснуць, давайте працаваць, і вы крышачку упираетесь у гэтае даволі стомленае, ўжо даволі такое шэрае беларускае дэмакратычнае вось гэтае грамадства. Ну, яно, на жаль, заўжды такім было гэта. Асабліва нічога новага для сябе, выйшаўшы праз гэты час, не знайшла. Вот. Але я ведаю, што ёсць людзі, з якімі можна працаваць. Ёсць каманда, тая ж каманда Еўрапейскай Беларусі. Тыя ж людзі, якія падтрымліваюць, трымаюцца жорсткай прынцыповай пазіцыі ў адносінах да гэтага рэжыму. Я арыентуюся на гэтых людзей. Вы кажаце, што нічога новага. А чаму так адбываецца? Чаму адбываецца гэта вось кола 30 гадоў? Адно і тое ж, адно і тое ж, адно і тое ж. Ну, зноў жа, таму што беларусы вельмі працяглы доўгі час не мелі сваёй дзяржаўнасці. Зноў жа, таму што з Беларусі акупацыі, войны вымывалі ўсё жыццяздольнае, ўсё, што было здольна так бы рухацца. Але ж гэта было даўно. У нас вот... Не, гэта адмоўная еўгеніка, яна, на жаль, вось гены людзей, так бы мовіць, з гнуткім хрыбтом. У большасці беларусаў зараз. І вось гэтыя падзеі, яны выцягваюць тыя гены, з якімі нашы продкі хадзілі, ну, так бы мовіць, на Грунвальд і на Оршу. Гены тых ваяроў. Гены тых, хто спыніў германскае нашэсце з захаду ў сярэднявечча і нашэсце з усходу. Татара-мангольскае, там, расійскае яшчэ нейкае. Гены тых, якія стварылі ў свой час найбуйнейшую дзяржаву Еўропы. Вось гэтыя гены, яны патроху праяўляюцца ў беларусаў, так бы мовіць, яны прачынаюцца. То вы про тое, што шокавая нейкая тэрапія? Так, шокавая тэрапія, і ведаеце, зразумела, што сыдзе Лукашенка, і мы адразу не пабудуем нашу дзяржаву, незалежную, там, дэмакратычную. Гэты працэс расцягнецца яшчэ на дзесяткі годаў, пакуль не зменіцца некалькі пакаленняў, якія будуць жыць у свабодзе. То бок наперадзе у нас яшчэ цяжкая праца, нават у вольных умовах, калі мы асягнем. Гэта проста трэба ўсё разумець, што нічога адразу не будзе. Чаму вы захоўваеце веру беларусаў? Ну, бо я такая, як я ёсць. Таму што ёсць прыклады іншых народаў, якія дасягнулі.
Нічым беларусы такім унікальным не такія ж самыя две рукі, две нагі. Вось чаму, калі змаглі палякі, калі змаглі там літоўцы, іншыя народы дасягнуць, чаму мы не можам дасягнуць? Трэба толькі працаваць над сабою. Трэба дысцыпліна унутраная, трэба самаахвярнасць, конечно. Трэба самаахвярнасць. Вы не боитесь, что ваша ахвяра, неверагодна моцная ахвяра, не гарантуе нам ніякага поспеху? Мне кажуць, што калі мора складаецца з кроплю, то самаахвярнасць кожнага, яна ў рэшце рэшт, яна дасць вынік, калі колькасць перайдзе ў якасць. Я не думаю, што гэта будзе дарэмна. Калі браць вось Беларусь 91-го года, яна адбылася таму, што была Беларусь 18-го года. Ці была Беларусь міжваенная, калі таксама спробы ствараліся адрадзіць гэтую беларускую дзяржаву. Не як БССР, а як незалежную дзяржаву. То бок праходзяць дзесяцігоддзі, але вось гэтыя парасткі, гэтыя зерні кінутыя, яно ўзыдзе. І таксама ўзыдзе наша зерне, з якое мы зараз кідаем. Яно будзе. Таму што ёсць я, ёсць вы, ёсць іншыя. Тут зараз вельмі шмат беларусаў. Таго, чаго не было нават на пачатку, калі вось я толькі прыходзіла ў палітыку, а што, якая Беларусь, там, а якая свабода. І трэба было проста на пальцах тлумачыць, што такое Беларусь і што такое свабода. А зараз, в прынцыпе, тлумачыць гэтага ўжо не трэба. Мы ўжо перайшлі да этапу, што трэба рабіць. Вось. Ну, так што всяго ёсць вынік. Мы ў такіх неверагодна жорсткіх таталітарных умовах, пры адсутнасці свабоднай прэсы, пры адсутнасці тэлебачання, ва ўмовах, калі ты выйдзеш, выхад на плошчу, можа абярнуцца да цябе там альбо ўвогуле турмой, у лепшым выпадку, у горшым выпадку цябе могуць нават забіць, пакалечыць, ты праца, там, пазбавішся працы, пазбавішся кар'еры. І ў такіх умовах на працягу 30 год мы працавалі, і выйшаў на вуліцу мільён людзей. Вы уявіце, што сабе, каб выйшаў мільён там у Паўночнай Карэі. Што б гэта было? По версии вашего психолога, из 3000 человек, так? А, ну да, ну по версии так. Окей. А жыццё маліна? Не. А што жыццё? Жыццё гэта жыццё. Жыццё гэта выпрабаванне, радасці. Рознае жыццё. Але жыццё гэта жыццё. Вось Велер, якога я згадывала ў сённяшняй гутарцы нашай, ён пісаў так, што чалавек на працягу свайго жыцця ён шукае ачушченні, так? І чалавечае жыццё тады найбольш напоўнае, найбольш каштоўнае, калі чалавек на працягу гэтага жыцця пакаштуе найбольшую колькасць адчуванняў гэтых. Яны мусяць быць як добрыя, так і дрэнныя. Бо калі толькі добрыя, гэта не тое. І калі толькі дрэнныя, гэта таксама не тое. То есть праз усё трэба прайсці. І тады жыццё яно будзе менавіта у поўным сэнсе жыццё. Дзякуем вялікі за ваш час. Калі ласка. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Нагадваю, што у вас ёсць магчымасць дапамагчы працы гэтага праекта з дапамогай кнопкі «Супер, дзякуй». Таксама нагадваю, што ў нас ёсць сайт-праект, які называецца «Загляне сонца». Там мы собираем донаты на Buy Me Coffee, можна задонаціць криптой, ну і таксама, зноў ж такі, пры дапамозе кнопкі «Супер, дзякуй». Слава Украіне! Жыве Беларусь! Разыходзімся!